Вось так лепш. Ой. Пум-пум. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Пум. Не, я ще, коли ще раз себе кришечку підкручу. Все. Вось так. О. Супер. Все. Вось мы і сабраліся. Так, пішем відэа-версію нават. Не знаю, карацей, яна атрымаецца ці не. Я думаю, што торы можа быць такая фігня, што мы запішем. І штосьці пойдзе не так, дзесьці штосьці спыніцца, тады будзем уставляць Майнкрафт. Як мелказёров гуляе ў Майнкрафт. Адсылышкі для андэрграунда. Так. Дарэчы, пра андэрграунд. Ну пра што ж яшчэ? Як там у цябе з андэграундам? Ну, ситуация такая. Есть два складника. Першы, самый асноўны, наверное, гэта тое, што у меня няма часу на сённяшні дзень. Ёсць мой родны гук, ёсць там агучка не белы, ёсць праца, там дафігіша всякіх справаў. Рэальна трэба штосьці кідаць. Альбо трэба кідаць мой родны гук, альбо не белы, альбо працу. Вось. Вельмі хочацца апошняе, ну, в сэнсе пакінуць. Не в сэнсе з працы сходзіць не хочацца, мне пакуль усё задавальняе. Вось. Але, ну, няма часу. Гэта асноўнае, конечно ж. Другі момант гэта тое, што я зараз баюся проста браць людзей з Беларусі на ўсялякі выпадак, тому што мне няма ўпэўненасці, што мой канал праз працу раптам не зробіць там экстрэмісцкім, напрыклад, хаця там нічога няма. Я туды зараз свядома спрабую, ну, сялякай палітаты не посціць. Вось, але ну ўсё можа быць, як бы падставляць людзей не хочацца. Ну так. Вось. Ну, так. Неяк так. А так, у мяне запісаны цэлы выпуск. Ты не хочаш. Просто... Ну, мне быў план такі. План быў запісаць 4-5 выпускаў. У мяне было ўжо там... Я ўжо прыдумаў, каго я паклічу нават. І так склалася, што, ну, там толькі адна дзяўчынка, вось яна была за мяжой. Мы з ёй першай стэлефанаваліся, запісалі падкаст. Вось, і потым я ўжо уладкоўваюся на працу і разумею, што як бы клікаць дзяўчат з Беларусі там ці хлопцаў, ну, мне проста як бы ссыкотна. Ну, разумею, такое будзе непрыемна, калі нешта здарыцца. Так, я не гатовы браць на сябе такую адказнасць. Вось, хаця вядома, ну, насамрэч, калі ты прыходзіш там на падкаст, да, ну, не экстрэмісцкі, просто пагутарыць там за жыццё, то, в прынцыпе, адказнасць я не несу там за тое, што кагосьці возьмуць. Але, як бы, ну, ёсць рызыкі, я, як бы, не гатовы рызыкаваць. Нават калі госць гатовы рызыкаваць, я, як бы, не гатовы. Таму што мы бачым такую фігню, што ты, хто застаўся ў Беларусі, яны крышачку, у іх прытупляецца нібыта адчуванне, ну, бяспекі, так? Нельга ж жыць увесь час там у страху, там вось гэта ўсё, баяцца кожнага крока. Вось там, як некаторыя там твітарскія, пакуль жылі ў Беларусі, там пісалі, там рэпосцілі, ўсё што заўгодна, і думаеш, ё-маё, чувак, як ты, што ты робіш? Што ты робіш? Ну так, там я і па сабе магу сказаць, я калі быў у Беларусі таксама, я нават табе больш скажу, я не той, каб стрымліваюся зараз, просто неяк, ну, не перагарэў, ну, хочацца несці, хочацца паказваць людзям больш, ведаеш, не тое, як херова, а наадварот, тыпу, адштурхоўваць людзей ад чагосьці такога негатыўнага і даваць больш-менш нагодаў, ну, ведаеш, больш-менш нагод так. Ну, ствараць трэба контент. Вось гэта ўся, так, вось гэта ўся негатыўная штука. Яна зараз, ну, пытанне, наколькі ўвогуле карысная, яна неабходная, так, вось гэта ўмусоліванне, вось гэта ўсё там навіны, вось гэта ўсё, канешне, важна, 100%, але, ну, ствараць трэба контент, ствараць трэба беларускі контент і не... Скажу так, у тых ребят заўсёды ёсць рэсурсы, у той ці іншай ступені заўсёды будуць сродкі, будуць плаціць там заробкі. Вось, і такі контент будзе. А акрамя нас, якую-небудзь там умоўную агучку, там які-небудзь відосік, там падкаст нейкі такі, вось такога плана, яго ніхто не запіша. Дарэчы, пра відосікі. Ты хто? Хто ты?
Я не знаю. Чалавек. Ну, гледзячы у якой кампаніі, для каго. Там тыктокер, можна сказаць, так? Можна сказаць, ну, фактычна так і ёсць. Можна сказаць, што актор агучвання, можна сказаць, што проста там дабер агучкер. Вось. Агучкер мне вельмі падабаецца слова. Ну, это такое, типу. Ну, клёвы. Ну, нормально. Гэта я для сябе, не знаю, прынёс з такога, з расійскага тыктока. Вось, там у них ёсць азвучкеры, ну, мы агучкеры. Ну, гэта такая, сапраўды так і ёсць. Хочется яшчэ дадаць, што ты, прабач, Божа, толькі тыктокер, але мой родны гук. Ну так, ну ў маім родным гуку я стваральнік праекта «Мой родны гук». Што за праект? Да, тады можна расказаць, што я яшчэ там і гукарэжысёр, і ўвогуле там гукамантажор, перакладчык-рэдактар. Можна ўстаўляць вось гэты мем, то, што табе расказваў. Дзякуй, што ўсе прыйшлі сюды. Так. Типу, а забраць твой мікрафон, хто ты без яго? Перакладчык, рэдактар, гукарэжысёр, тыктокер. Як так сталася? Навошта? У плане, чаму на мне на сённяшні дзень так шмат роляў? У плане, як узнік мой родны гук, чаму і навошта? Мой родны гук... Што гэта такое? Гэта праект па агучванні фільмаў. Вось і ўсё. Просто... Ну, гэта ў нейкім сэнсе эвалюцыя моя асабістая, таму што мне хацелася больш кантраляваць працэс. Агучкі? Так, менавіта мне хацелася больш, скажем так, стварыць асобны такі праект, дзе я б усё кантраляваў, дзе я быў адказны за якасць прадукту, які выходзіць. Вось. І гэта праект, які быў бы адкрытым і празрыстым, там, напрыклад, для донатаў. У Небела нельга Небелу, напрыклад, там заданаціць нармальна, так, канкрэтна на Небел. Можна заданаціць мне, можна там Орлу заданаціць, можна там табе заданаціць, так, там за нейкі тайтл, за кожны асобны тайтл. Мне хацелася стварыць праект, дзе ты можаш прыйсці, сказаць: я хочу, не знаю, там, Дэдпул, так, я скажу: окей, мы зробім вам 3 фільмы, там вось за столькі-то грошай. І ўсё, і чувак бярэ, плаціць, і як бы мы робім гэта. І каб гэта было адкрыта, і каб гэта было празрыста. Таму што, напрыклад, такія людзі былі і раней, якія хацелі штосьці заказаць, там мецэнаты усялякія. І ім трэба было шукаць нейкія абхадныя шляхі, там, ну вось ёсць нібыта там праект нейкі Небел, ну вот ёсць там, напрыклад, Вожык, там агучвае штосьці, у яго ёсць свой канал, а можа спытаць неяк Вожыка. Ну, карацей, трэба было рабіць шмат крокаў, пытацца асабіста ў чалавека і неяк вось гэта ўсё кулуарна дамаўляцца. Я стварыў праект «Мой родны гук», дзе ёсць проста бот, ты туды пішаш, тебе там: окей, вось столько-то, скидывайте сюды. Скинули сюды, обговорили, не обговорили термины, и все, пошли працаваць. З чаго складаецца кошт? Да, кошт складаецца з уласнага... Карацей, кошт складаецца з паветра, насамрэч, таму што так складаецца, таму што рэальны кошт за фільм заплаціць ніхто не ў стане. Тыпу, трэба ладзіць збор. Вось. Я скажу, нават мы ладзілі збор на байцоўскі клуб, там было тыпу $1000. Я скажу, што $1000 гэта, ну, не сапраўдны кошт нават. Вось. Ты маеш на увазе, мусіць быць больш? Ён мусіць быць больше, так, ён мусіць быць больше. Так склалася, што ў мяне ёсць там знаёмая, якая прафесійна займаецца агучкамі, дубляжом, агучкамі. Вось, яна са мной падзялілася рэальнымі сапраўднымі коштамі, і ў прынцыпе з ёй і там яшчэ з некаторымі акторамі мы працуем тыпу умоўна па рынку. Вось, але зноў жа гэта кошт не для вялікага там, я не знаю, вялікіх кампаній, якіх-небудзь энтэрпрайза там, так, а гэта для такіх вось тыпу а-ля ноунеймаў, для прыватнай ініцыятывы, вось, ну, для вас вось такіх тыпу юродзівых вось такі кошт будзе, такі. І ён все адно вялікі.
То бок адзін чалавек не ў стане столькі заплаціць. Таму мы як бы міксуем, гэта людзі, якія гатовыя проста працаваць за данат. Ну, па-іншаму гэта не назваць, гэта не аплата труда, гэта тыпу проста падзяка. За ідэю. Ну, гэта рэальна за ідэю, гэта тыпу супер маленькія грошы у параўнанні з тым, колькі ты ўкладаеш у гэта. Вось, ну і колькі перакладчык там гатовы працаваць. Хочацца, канешне, плаціць усім больш. Вось, ну, як бы так. Кошт складаецца з пераклада, з рэдактуры, з агучкі. І тут ужо ёсць як бы складнікі. Вось ёсць у нас, напрыклад, там нейкі умоўны там перакладчык, і ён кажа: я зраблю гэты фільм табе за там $100. Возьму, зраблю табе пераклад фільма за $100. Калі ты прыйдзеш у перакладчыцкае бюро, там якое-небудзь яшчэ там да нейкага плюс-мінус прафесіянала, ён табе скажа: я зраблю такое там за 300, за 200 баксаў. Не, ведаеш, з чаго пачнецца? А правы у вас ёсць? Да, насамрэч, не. Я думаю, што мы нават, калі апускаючы пытанне правоў і вось гэтай ўсёй фігні, калі мы проста прыйдзем там да прафесіянала, і у які кошт ён будзе ацэньваць сваю працу, ну, гэта будзе больш. Вось. Мы, здаецца, ты абмяркоўваў гэта з Сергеем. Ці гэта было ў прыватнай размове, ці дзеці на падкасці, я не памятаю, умоўна серыя там каля $90 была. Это абсолютно. Мы прыватна абмяркоўвалі, але ну так, серыя гадзіна, так, 50 хвілін. Ну зноў жа так, 50 хвілін могуць быць розныя, абсалютна розныя. Гэта можа быць 50 хвілін і 300-400 рэплік. Гэта адна гісторыя, гэта можа быць 50 хвілін, і гэта будзе там 1000 рэплік. Вось, гэта праца ў 2 разы больш. Вось з акторамі мы калі працуем, там кошт складаецца за рэпліку. Вось. Мы плацім канкрэтна за рэпліку, плюс яшчэ, калі гэта там прафесійны актор, які там знаходзіцца дзесьці ў Варшаве, у яго, хутчэй за ўсё, няма там свае дамашняй студыі, таму што на яму нафіг не трэба. Вось, мы яшчэ праплачваем час гукавіка. Ну, это прям уже такі больш-менш такі нармальны падыход. Ну, тыпу, схадзіць на студыю. Так, ну вось як мы пісалі байцоўскі клуб, вось дзякую Крысціне Дробы, што яна пагадзілася. Так мы і рабілі. Мы з ёй дамовіліся, ёсць там є знаёмы гукавік, з якім яна працуе, з якім ёй зручна працаваць. І яны, наколькі я ведаю, і раней уже фільмы так агучвалі, пісалі ўжо для там, калі ліцэнзія ёсць і калі вось гэта ўсё. Вось, я нават прыехаў у Варшаву, каб на гэта ўсё паглядзець. Мы прыйшлі, сустрэліся, пайшлі на гэтую студыю, яны там хуценька ўсё запісалі, і ўсё, і я заплаціў і гукачу, і Дробыш. Слухай, гэта не зашкварна браць грошы з людзей за пірацкую агучку? Калі... Давай так, данаты гэта адно, і ад данаты гэта, ну, як быць падзяка, так. Але, ну, па сутнасці, людзі ўдзельнічаюць у распаўсюдзе пірацтва. О май гад. Блін, ну гэта такая тэма, якую нават стромна абмяркоўваць публічна. Зашквар, не зашквар, ну ты плаціш людзям за працу. Всё. За незаконна. Ну, это другое пытанне ўжо, так? Ну зноў жа, тут як бы насамрэч пытанне. Мой родны гук не распаўсюджвае контент. Мось, мы не распаўсюджваем контент. Що я могу сказаць? Так, мы яго ствараем, і он там нейкім чынам потым дзесьці аказваецца. На кінакіпе не знаю як. Невядома. Так, неяк невядома, як ён там аказваецца, і ўсё. Мы не распаўсюджваем. Піратства, пытанне піратства, яно, канешне, важнае, і яно вельмі сумнае, таму што няма нават ідэі, як зрабіць гэта ўсё плюс-мінус легальна. Вельмі хацелася б. Але ў межах такой прыватнай ініцыятывы гэта Unreal, мне здаецца. Я абмяркоўваў гэта пытанне шмат з кім. Мне сказалі так: ну, слухай, чувак, звычайна гэтым займаецца тыпу урад краіны. Вось. Але урад краіны не здольны ахапіць, ведаеш, ну, урад краіны браць, напрыклад, тую ж Украіну, у іх даволі шмат, я так скажу, полулегальных студый, якія, ну, я глядзеў там
не падкасты, ну карацей там канал хлопцаў, які таксама займаюцца такой, скажем так, полулегальнай агучкай. Чаму полулегальнай, бо ну тыпу шмат хто закрывае на гэта вочы, і яны дазваляюць ім існаваць паралельна з легальнымі копіямі, разумееш? Тыпу няма ніякага там пераследу ў Украіне за тое, што ты там агучыў Рыка і Морці апошні сезон, выклаў яго і збіраеш за гэта грошы там на манабанку на яком-небудзь, так? Тыпу цябе за гэта за сраку ніхто не возьме, бо напэўна ты там хоць ты і парушаеш правы, але ну як бы я думаю, што ну окей. Ну урад краіны не можа аплаціць увесь аб'ём, разумееш, то бок яны могуць заплаціць там за афіцыйны дубляж, паказ якой-небудзь кінанавінкі, але ну як бы контенту то дафігішча. Слухай, ну гэта пытанне, так, такія студыі яны існавалі, яны існаваць будуць, і гэта насамрэч файна. Ну так. Вось, але пытанне, ну па-першае, пра законы. У Беларусі ўвогуле зараз як бы пірацтва легальнае. То бок з пункту гледжання там беларускага заканадаўства ніхто нічога не парушае, амаль. Вось. То тут як бы, ну, у гэтай галіне як бы пытанне з пірацтвам яно не стаіць. Вось. А калі мы кажам там, я не знаю, вось вяртаючыся, ўсё дзяржава пакрыць не можа, вядома, дзяржава ўсё пакрыць не можа, вось, але калі ў цябе у кінотэатры ідуць там кінанавінкі адразу там з украінскім дубляжом, так, калі гэта украінскі дубляж, там, калі Дзюну ва ўкраінскім дубляжы можна паглядзець у Польшчы, той жа, так, гэта зусім іншая гісторыя. Так. І так, пірацкія умоўныя студыі там будуць займацца, не знаю, анімэ будуць займацца нейкімі там малавядомымі мультыкамі. Заўсёды, ну, тыпу, нерэальна проста ўзяць, усё агучыць, тыпу, у прынцыпе, заўсёды будуць нейкія чувакі, тыпу, які знойдуць там 3-гадзінны відос па Вархаммеру, і які вось якім не хапае тыпу контента, знаеш, тыпу, я хачу, каб беларуску быў 3-гадзінны лор Вархаммера. Ось, яны возьмуць, знойдуць гэты відос, перакладуць, агучыць, ну, акрамя іх ніхто гэта не зробіць. Ну так. Гэта нармальна. Гэта з любой мовай, там, з расейскай, з беларускай, там, з украінскай, яно заўсёды будзе. Гэта не тое, каб вялікая праблема. Людзі робяць, людзі дапамагаюць іншым людзям, яны ствараюць контент, там, субконтент, не субконтент, не арыгінальны, як бы так. Але, ну, калі людзі гатовы за гэтае плаціць грошы, я як бы прытрымліваюся таго, што ну хай рыначак вырашае. Ну так, я сябе ўвогуле называю паразітам, бо я на працы, ну я працую ў айцішцы, але не праграміст, я кажу, ну так, кажу, жартую, але па сутнасці так яно ёсць, што я паразітырую на плячах праграмістаў, яны мне плацяць зарплату, і ў свой вольны час я паразітырую на чужым контенце, бо я тыру чужы контент, перакладаю там і выкладываю. Па сутнасці, ну окей, так, нешта новенькае ствараем. Ліцэнзія, яна, канешне, развязывае шмат у чым рукі. Але, блін, я нашы грошы каштуе. Ну, так ну, слухай, у межах дзяржавы гэта не тое, каб супер там штосьці. Пытанне нават не грашовае. Пытанне ж не грашовае. Пытанне ў тым, каб табе, прынамсі, на твоё паведамленне адказалі. Вось у чым пытанне. Тыпу, так, я згодны з тым, што ліцэнзія, хутчэй за ўсё, на сённяшні дзень, яна, можа, не вельмі прыбытковая будзе, так, калі мы будзем набываць ліцэнзію і рабіць там афіцыйны дубляж. Альбо, да не трэба нават афіцыйны дубляж, ну тыпу, дубляж гэта дорага, так? За кадр. За кадр, нармальны за кадр, што ў Расіі, там, што ў Беларусі, за кадр ён даволі файны. Ён значна вышэйшай якасці, чым там умоўны польскі за кадр. Бок гэта не нават вось гэтая там белсатаўская дыктарская начытка фільмаў, яна гучыць неяк лепш, чым тая ж самая дыктарская начытка польская. Ну вось неяк, я не знаю, там яны у двухгалосках асабліва там не адыгрываюць, але яно гучыць лепш. Я ўжо не кажу, калі мы робім за кадр, знаеш,
такі шматгалосы. Так, вось шматгалосы наш закадр, гэта цалкам глядзібельная такая гісторыя, можна гэта ўсё глядзець, яно будзе каштаваць, сябе кошт будзе каштаваць менш, і ліцэнзія на закадр будзе каштаваць менш. У межах дзяржавы гэта смешныя выдаткі. Прыкінь, штомесяц рабіць 4 фільмы, раз на тыдзень выпускаць фільм у кінотэатрах па-беларуску, адзін фільм. Калі хто не ведае, мне просто узнік, успомніў я пра выпадак, скончваем працу над бадзягамі, я за 5 гадзін, так скажам, даагучыў і праверыў цалкам ад пачатку до канца фільм, які цягнецца гадзіну 40. То 5 гадзін працы чыстай, гэта, можна рабіць фільм. То бок за адзін працоўны дзень ужо можна правяраць, рэдагаваць. Так. Адзінае, што за адзін працоўны дзень ты яго не перакладзеш. Не, я не пра пераклад. Вось, так, пераклад асобная гісторыя, тым не менш. Сэнс у тым, што ў межах дзяржавы гэта вельмі маленькія грошы. Гэта ўвогуле нічога не каштуе. Пытанне ў тым, што там пытанне санкцый, так, пытанне увогуле зацікаўленасці дзяржавы ў гэтым. Вось. Але рэальна гэта колькі там за кадр будзе каштаваць, нават калі ён будзе каштаваць там $5000, гэта у межах дзяржавы, гэта што шмат, як бы. Заробак аднаго дэпутата, напэўна. Я думаю, што ты перабольшваеш, я не думаю, што нашы дэпутаты зарабляюць там супер дафіга, і яны хутчэй атрымліваюць нейкія там датацыі, льготы, там сялякія кватэры, я не думаю, што там заробак $5000 у сэнсе. Вось, але гэта не шмат. Не, я цалкам згодны. Гэта не шмат, гэта не такія вялікія выдаткі там на культуру, там плюс $20,000, але які гэта ў месяц, так, але які гэта ўклад у культуру, ён велічэзны. У будучыню, я б сказаў бы. Так, дарэчы, 5000 гэта, скажем так, з улікам прыватнай ініцыятывы, як я казаў, так, гэта быў бы плюс-мінус дубляж ужо. Так, тое, што ў кінотэатрах можна пускаць. Спакойна, прыйшоў і пішыся. Хто не глядзеў, хто не ведае, што такое польскі закадр, зайдзіце на Netflix, знайдзіце любую стужку, якая, не польская, і ўключыце. Гэта проста такі, што? Так такое нават у кінотэатрах ідзе. Я здзівіўся, хтосьці, я бачу ў інстаграме, у кагось у сторыс, там, я польскі кінотэатр просто не хачу. Ось, хтосьці выкладаў сторыс, і я гляджу, там просто ледзь не аднагалоска, вось такая, у сённяшні дзень, і гэта у кінотэатры. Мы просто звыклі ўжо так да расійскага дубляжу, якога вялікі попыт, і таму там файная якасць, як бы, што тут спрачацца. То бок мы звыклі да высокай якасці, каб гледача з іголкі расійскага дубляжа перасадзіць на іголку беларускай гучцы, так, яна павінна быць якаснай. Складана. З расійскай шматгалоскі на беларускую аднагалоску, гэта трэба подзвіг прям. Гэта павінна, гэта ўжо калі ў чувака, там, у чалавека увогуле унутранае такое імкненне, вось я хачу глядзець па-беларуску, і я буду глядзець па-беларуску. А звычайны чувак, ён паглядзіць, слухай, я выдатна валодаю расійскай мовай, я файна ведаю беларускую мову, я все разумею. Але што мне глядзець гэтую аднагалоску, калі ёсць выдатны дубляж? Што мне сабе псаваць уражанне ад фільма? Таму так, мы адказныя за гэта, трэба старацца ствараць якасна. Я не кажу пра рабіць супердубляж, гэта, на мою думку, дубляж гэта крышачку марнавання сіл. Ён таго не варты, і лепш зрабіць файны закадр. Вось. І ўсё. Нормально, можна глядзець, слухаць, супер будзе. Файна. Ты нешта казаў пра TikTok? Што там з TikTok'ом? У мяне свой TikTok, у мяне там Белсата TikTok. Вось, як бы за адзін плацяць, за іншы не. TikTok гэта не зашквар? Не, чаму зашквар? Як бы...
Ну, у мяне такое перадузятае стаўленне да тыктоку, бо разумееш, я разумею, гэта файная рэч, бо там да халеры усякага разнастайнага контента па-беларуску і ўвогуле на іншых мовах, там ёсць цэлыя блогі такія, которые ты, ну, напэўна, не знойдзеш там дзесьці яшчэ. Ну, там ці на ютубе яны былі зусім непапулярныя. Просто калі у тиктоку залетае нейкая уйня, от, ну, просто скібідзі туалет. Угу. Я не ведаю, што такое скібідзі туалет. Дзякуй Богу, вось. І гэта херня набірае там, ну, 25 мільёнаў праглядаў. І ты просто глядзіш такі, а побач відэа-падкаст пра, я не ведаю, там, беларускае бортніцтва з файным светам, і ён набірае 300 праглядаў. Ну, я табе патлумачу зараз. Ну, разумееш, пра што? Я разумею, пра што ты, я ўвогуле не бачу тут ніякай праблемы ўвогуле. Трэба просто разумець асаблівасці платформы. Ну, ты ж не пойдзеш, я не знаю, на рэйв, ты ж не пойдзеш на рэйв, да, і будзеш скардзіцца, чаму вось тут ніхто не слухае на рэйве, ніхто не ўключае там класічную музыку. Диджей, постав Меладзе. Ну, дарэчы, думаю, можа на рэйве ёсць нейкі-небудзь Меладзе, да, но тыпу ты не пойдзеш на рэйв слухаць сімфанічны аркестр. Тое ж самае з тыктока, гэта хуткі контент. Так, ён зараз спрабуе пераўтварыцца у такі крышачку змяніць фармат, там зараз больш прадвігаецца, напрыклад, відосы ад хвіліны і больш. Вось яны у алгарытмы так, скажу так, алгарытмы да доўгіх відосаў яны менш патрабавальныя. Але, ну, не трэба ў тыкток як бы закідаваць контент, які не адпавядае фармату соцсеткі. Вось і ўсё. Тыпу, вядома, у цябе не залеціць нейкі падкаст на гадзіну там ці там на 5 хвілін у тыктоку, таму што ну яго ніхто не паглядзіць да канца. Ніхто не паглядзіць да канца, алгарытмы яго прасоўваць не будуць. Зноў жа, калі мы кажам пра доўгі фармат, зазвычай там няма нейкага цікавага уступлення, увода такога рэзкага кручка. Увогуле, з чаго ў нас складаецца тыкток, так? В сэнсе ролік. У цябе ёсць першыя 2 секунды, за якія ты павінен ухапіць проста гледача. Першыя 2 секунды. Вось гэта самае важнае ўвогуле, што ў цябе ёсць. Першыя 2 секунды ты павінен проста яго зачапіць, павінен зачапіць тэмай, гэта павінен быць нейкі надпіс, павінна быць нейкая тэма, такая цікавая, ці нейкая фраза, каб ён такі, што? Тыпу, чаго? Ці, гэта цікава. Вось, ты яго першыя 2 секунды захапіў, потым ты тлумачыш, пра што зараз будзе ісці размова, і потым ужо ты далей як бы выбудоўваеш свой контент. І калі ты запускаеш туды класны падкаст з класным светам, так, які пачынаецца тыпу з пу-пу-пум, так. Ну, як бы... Што б ты абраў? Быць глухім ці сляпым? Ці глухім і сляпым? Так, я б набыў усе акцыі Мазы, ну, карацей. То, вядома, такое не будзе залетаць. Таму што чалавек, ён лістае ленту, ён лістае, і ён за 2 секунды вырашае, глядзець яму гэты відос ці не. Калі гэта нешта незразумелае, то ён пераліставае. Там свет, не свет. Часам гэта, наадварот, адштурхоўвае нават. Калі ў цябе супер якасць, он успрыме, зараз будзе нейкая рэклама, альбо будзе нейкая фігня. Мне гэта не цікава. А калі ён бачыць, што гэта жывы чалавек, так, які прыдумаў нейкую фігню, я не знаю, там скібідзі туалет. Што такое скібідзі туалет? Я паўсюль чуў пра гэта скібідзі туалет, але не зразумеў. Ну-ка, ладно, я гэта пагляджу. Яно табе не трэба. Не лезь туды, яно цябе зжарэ. Ну, я пра логіку чувака, так? Вось ён пабачыў, тыпу, мы зараз там пойдзем у скібідзі туалет. І ты так думаеш, блин, што такое скібідзі туалет? Дай дагляджу просто, каб зразумець. І ўсё, і ты як бы глядзіш ролик до конца, табе цікава, ты увлекаешься гэтым, і ўсё. І калі мы кажам пра якасны контент, што такое якасны контент? Ох, твіттерскі табе зараз патлумачыць, што такое якасны контент. Ну, так я кажу, што якасны контент творца не здольны вызначыць часам. Стварае ён якасны контент ці не. Мы можам, у нас ёсць тыпу тэхнічныя, так, нейкія характарыстыкі. Мы можам сказаць, у нас там якасны мікрафон, так, таму што на фоне усяго рынка мікрафону ён запісвае тыпу адпаведна файны такі гук.
Так, можам сказаць, што гэта якасны мікрафон. Мы можам сказаць, што у нас якасная карцінка, напрыклад, так? Але калі мы кажам пра контент, мы кажам у першую чаргу пра змест. Агульны. Так, карцінка важна, гук важны. Але на першае месца заўсёды выходзіць сутнасць. Ты можаш запісаць супер якасную карцінку, супер класны гук, у тебе там все будзе супер, падача, дикцыя там тебе будзе клас. Ну калі ты будзеш распавядаць пра тое, што ну нікому не цікава увогуле, ніхто не будзе гэта глядзець. Ну ніхто не будзе гэта глядзець. І як бы будзе складана назваць якасным гэты контент, калі там няма карыснай для гледача інфармацыі. Вось і ўсё. А TikTok гэта ўвогуле топ-платформа, таму што яна дае табе шанец, каб залецець. TikTok топ-платформа для пачаткоўцаў? Увогуле топ-платформа. Тыпу, яна дае табе шанец раскруціцца, і яна дае табе нармальны фідбэк аўдыторыі ў плане, што глядзяць твае відосы ці не глядзяць. Вядома, як толькі ты пачынаеш, табе трэба заліць там 20-30, я не знаю, спачатку відосаў, каб знайсці сваю аўдыторыю. І потым ты ўжо спрабуеш у адным стылі як бы рабіць відосы, і твая аўдыторыя гэта глядзіць, і ты ўжо бачыш, ага, такую-то тэму яны любяць, такую-то не любяць. Моўна, я пастаў на Белсат, не знаю, Зенона Пазняка, все там, сотні тысяч праглядаў, літаральна. Ну, не кожны раз, але ну, даволі часта ён залетае, стабільна. Вось і ўсё. Ён там сказаў, ой, Машэраў там, тыпу, мудак быў. Все, там, тонна каментарыў, да ты сякі, да ты такі, ці ты все правильно сказаў, все, пачынаецца халівар, пачынаецца, вось, все. Пастаў на той жа Белсат які-небудзь, я не знаю, тое, што не адпавядае фармату гэтага канала, напрыклад, мы там рабілі нейкі ўнутрак, так, тыпу, пыталі нашых вядоўцаў, як часта яны думаюць пра Рымскую імперыю. Відосік атрымаўся прыкольны. Так. Але ну, як бы, вось аказалася, што гледачам як бы ён не цікавы. Таму што аўдыторыя, яна вось звыкла да фармата навін, яна глядзіць там нейкія навіны, яна глядзіць нейкае каля гістарычна-культурнае, вось такое ім цікава, як бы. А пра тое, што там, не знаю, які-небудзь падсасонны там думае пра Рымскую імперыю, як часта, як бы, вось ім не вельмі цікава. Ты мне зараз сказаў пра гісторыка-культурнае, я ўспомніў, як ну, гады, напэўна, 2 ці 3 таму было. Бляха, я ўжо такі стары. Чувак прыходзіць на мой канал, на Вожыка, і піша, говорит, ой, агучкі, гэта файна, але хацелася б пабачыць больш відэа пра гісторыю. Я такі, бля, сур'ёзна. Знаеш, што я на гэта скажу? Сапраўды мала, і нават вось, толькі не пра гісторыю Беларусі. Вось пра гісторыю Беларусі, як бы, відосаў шмат. Я б, напрыклад, сапраўды паглядзеў бы нейкі відосік там пра Рымскую імперыю, напрыклад. Ці там пра вікінгаў. Вось што-небудзь такое, вось гэта рэальна прикольна. Такі навук-поп. То бок гэта ўжо не беларускі контент, а, скажем, гэта такі інтэрнацыянальны контент, тое, што мы глядзім, звыклі глядзець на іншых мовах, толькі па-беларуску. Ну, я сам вельмі люблю такі контент, я яго глядзеў, гляджу, і нават у мяне была спроба стварыць такі ж канал з, ну, скажем так, перагучкай. Ну, гэта не перагучка, але загучкай такого контенту на беларускай, але я крыху пераацаніў сябе. Ты зараз пра цікавінку кажаш. Так. Я сябе крыху тады пераацаніў, і ну, я стаў сутыкацца з тым, што ты казаў у пачатку, тыпу, што не хапае часу і трэба чымсьці ахвяраваць. Ці ахвяраваць. Вось. І я такі, я вельмі хачу рабіць контент, у мяне ўжо там назапашана парачка ідэй. Магчыма, праз пэўны час там нешта новенькае з'явіцца, бо я быццам бы, ну, яшчэ працуем, але над гэтым пабачым, але я знайшоў перакладчыка, якому можна плаціць PayPal-ам, і у гэтым была ўся складанасць, і я такі, ну окей, давай папрацуем, паглядзім, як пойдзе. І вось, магчыма, хутка там нешта з'явіцца і будзе з'яўляцца.
Бо ў мяне тупа не хапае часу яшчэ займацца самому перакладамі. Там ж відэа такія, там ведаеш, там 5-хвіліннае відэа, напрыклад, тое Oversimplified менавіта пра гісторыю. І там вельмі файная падача. Калі не глядзеў, то паглядзі, звышпроста я назваў. Там такія 5-хвілінныя гісторыі пра нейкія там гістарычныя з'явы, пра войны, пра там як футбольны матч справакаваў вайну між дзяржавамі. Такое вось было ў южнай паўднёвай Амерыцы калісьці. І всякая такая. Менавіта навук-поп. Мне вельмі падабаецца, што робіць Аляхновіч са сваім Stop That Noise. І ці тэхнавука, так, по-моему, называецца. Там так само ён? Я нешта блытаю ўжо, я не ведаю, як што называецца, але ось такія вось як бы падборачкі. Гэта круто, так. І па-беларуску, тыпу, файна. Там, наколькі я памятаю, там даволі тэхнічна якасна яшчэ зроблена, то бок гэта прыемна глядзець. Вось. Паціхонечку нешта з'яўляецца, так. Карацей, вось у маім выпадку я сябе крыху пераацаніў. Я такі, буду рабіць на 2 каналы, і фільмы яшчэ можна паспрабаваць, а ў выніку, ведаеш, на словах ты гэты леў таўсты. А на справе табе не хапае часу на ўсё. Гэта праблема. Праблема часу. Плюс нават не колькі часу, у мяне яшчэ не хапае проста сіл. Бывае такое, што праца скончылася, і ты проста садзішся на канапу, і пачынаеш думаць, калі ты звярнуў не туды. Не, я думаю, што садзіся на канапу, просто спрабуеш адпачнуць, і ты ўжо не ў стане там ні паагучваць, ні паперакладаць, там, ні прадагаваць, там просто хочацца знаеш, вось гэтага цішыні і супакаення, вось гэтага сузірання суцэльна-вечнага, так? Куды не паглядзі, там, хоць увысь у бясконца вялікая, хоць уніз у бясконца мала, разумееш? Разумею. Вось. Так, а тут всякія там... Я зараз узгадаў мем. Тыпу, што можа быць лепей за сям'ю і дзяцей? Цішыня і грошыкі. Так. Зараз жонка вожыка тут сядзіць. Я са мной ўжо будзе размова. Да. Я ўжо тут атрымаю. Я вось маўчу разумна, знаеш. Тактычна прамаўчу. Так. Да ладно, мы ўдваіх зраблю выгляд, што не зразумеў жарту. І зраблю выгляд, што не згодны. Слухай, чым больш я жыву на гэтым свеце, тым менш я разумею жыццё. У цябе няма такога адчування, што ты чым больш ты сталееш, тым менш ты разумееш, што адбываецца навокал. Хочется пожартаваць пра ўзрост, што я тупо не такі дзед, просто. Да ўсе мы там будзем. Пачакай. Слухай, ты мне папяждзі. Яно заўсёды так. Ты калі мелкі, ты думаеш, это самы разумны, ты ўсё спазнаў. Всё, свет такі просты. Ці свет такі складаны, але ты такі разумны, а ўсе вакол такія тупыя, асабліва тыя, хто старэй. Потым ты жывеш, што такі, я ўжо разумею, што я нічога не разумею. Потым ты такі, я нічога не разумею, но тут крышачку разумею. І потым праз нейкі час ты тое, што думаў, што ты ўсё-такі крышачку разумеў, ты ніхера не разумееш, тому я думаю, яно плюс-мінус хвалямі ідзе там то так, то сяк. Я зараз не адчуваю свет такім, што я нічога не разумею. Я просто знаю, што ёсць рэчы, якія я не разумею, што я не зразумею ніколі. Я як бы не паруся наконт таго, каб гэта зразумець. Увогуле, вось гэта тренд, знаеш, тыпу на асэнсаванасць жыцця, я там асэнсаваны, я пражываю ўсе свае пачуцці. Трэба жыць у моманце. Не, я вось пра вось гэту бясконцую самарэфлексію. Яна, мне здаецца, часам шкодная, таму што так, трэба як бы усвядомліваць, што ты робіш. Так, трэба усведамляць там свет вакол сябе, але бясконцая рэфлексія, яна прыводзіць проста да загонаў лішніх. Так. І ты проста замест таго, каб пражываць, жыць неяк, адчуваць асалоду, вось сапраўды жыць у моманце, ты пачынаеш вось гэты цыкл бясконцай самарэфлексіі, і ты заганяешся, і ты проста па-сапраўднаму перастаеш жыць. Ты
ты не проживаешь, ты пераживаешь. Такі. Так. Ну, сапраўды, то бок я асабліва не паруся. Ну, не разумею, значит, не разумею. Увогуле, інтэлект, што такое інтэлект, што такое ці патрэбна, ён ці робіць ён людзей шчаслівымі. Я думаю, што вось гэты ўсе прыкалюхі, калі мы кажам там пра самаразвіццё, там самаўдасканаленне, вось рэальна, самаразвіццё гэта сухадроч, як казаў Тайлер Дэрдэн. Вось, толькі самаразбурэнне. Ну, наконт самаразбурэння можна паспрачацца, але бясконцае самаўдасканаленне, яно можа крышачку так псаваць менталачку, знаеш, мне здаецца. Просто трэба не парыцца там, дзе не парыцца, вось і ўсё. Блин, ну гэта складана. Ну, гэта складана, ну просто ну, такое жыццё. Ёсць рэчы, якія ты можаш, на якія ты можаш паўплываць, ёсць рэчы, на якія ты не можаш паўплываць, але можаш змяніць сваё стаўленне да іх, напрыклад. Вось, ты ўжо абіраеш як бы бок. Размова кудысьці не туды пайшла, но сэнс у тым, што ты пытаў пра што? Ты пытаў пра чым больш жывеш, тым менш разумееш гэты свет. Так. Ну, можа і так, але гэта не павінна быць праблемай. Цябе не павінна гэта бянтэжыць. Што рабіць, калі цябе гэта бянтэжыць? Як захаваць? Як захаваць сябе? Як захаваць сябе? Ну реально, ну я не просто так пытаю. Ну трэба прыняць. Просто вот самая галоўная штука гэта прыняць рэчаіснасць, у якой ты жывеш. Некаторыя рэчы складана прыняць, але калі ты ну есть же гэта так кола Овертона, так? Ты што гэта? Ну гэта калі ты ну гэта больш не пра прыняцце, гэта напрыклад пра нейкую падзею. Моўна назовем перенесемся там у 2023 год, и мы закидываем типу навіну. Давайте нафиг здымем Залужнага з пасады галоўнакамандуючага. І ўсе такія, што? Залужнага? Што? Не. Ну і мы уціхлі, забылі пра гэта. Потым мы яшчэ раз гэтую навіну укідываем, і ўсе зноў рэагуюць, але з часам яны грамадства, так, яно зміраецца з гэтай думкай. Тыпу што, ну, ў прынцыпе, можа, ну, жо паходу буду здымаць, ну, што паробіш. Вось, потым вось гэтая думка ходзіць унутры грамадства, потым мы закінем думка, ну, слухайце, ну, контрнаступ праваліўся, можа, ён там не такі эфектыўны, гэта ваш Залужны. Вось, і ўвогуле мы там яго не здымаем, а там просто перавядзем, і ўвогуле нічога страшнага. І грамадства, якое першапачаткова было з такой думкай цалкам незгоднае, і калі ўсе лічылі, што Залужны супер там дзядзька круты, так, праз пэўны час яно просто такое, ну, окей, давайте зробім яго паслом у Вялікай Брытаніі. Змірылася. Так, вось, ну, умоўны такі прыкол робіш просто з сабой, ты закідваеш думку, што, чувак, ты ніколі у жыцці, просто ніколі не будзеш зарабляць на агушках. Я думаю, на гэта мы скончым наш падкаст. Вось, ну ты закідваеш сабе гэтую думку, і ты спачатку расчароўваешся, потым ты думаеш, шукаеш сабе фармат, як сумяшчаць гэта так, каб яно цябе не разбурала, а потым у цябе падпісваюцца людзі на Patreon. І ты з думкі, што я ніколі не буду зарабляць, пачынаеш атрымліваць штосьці. І ты ўжо да гэтага ставіш, тыпу, вау, прикольна. Ну, як казаў Орэл, круто, калі табе адно хобі дапамагае аплачваць іншае. Вот у мяне, в прынцыпе, так і атрымліваецца. Так, тыпу, ці будзем мы калісьці там купацца ў грошах? Што такое грошы? Я думаю, што я шчыра не веру ў гэта. Але ці спыніць мяне, напрыклад, гэта? Да не спыніць. Я просто буду... Ну, я дапускаю, што настане момант, калі мне перастане быць цікава там агушка, ці калі я просто не магу ёй займацца. Я гэта цалкам разумею, што гэта ўсё ў жыцці не вечна. І да нічога страшнага не стане. Ну, свет не спыніцца. Так, свет не спыніцца. Беларуская мова не знікне, калі мы просто перастанем агучваць. Яна існавала да нас, яна будзе існаваць пасля нас. Знаеш, у мяне няма такога прикола, тыпу, я месія.
Так, я вось, блядь, агучыў 5 фільмаў, а вы, мразі, ведаеце толькі пра 2 фільмы, а я агучыў цэлых 5 фільмаў, а вы іх там вось не паглядзелі, ну вось вам гэта не патрэбна, ідзіце нафіг, я цяпер не буду гэта рабіць. Ось, ну, у мяне вось такога няма. Я раблю па-беларуску не дзеля нейкай місіі, так, не дзеля нейкага там, каб хтосьці сказаў, які малайчына. Вось, я раблю, таму што мне падабаецца, і таму што я не хачу рабіць па-іншаму. Вось і ўсё. У мяне няма такога, што ой, ну, прывітанне сябры, я таксама беларус, хачу вось, тыпу, тут беларускую культуру развіваць. Знаеш, быў гэты мем з Густавом Фрінгам з Breaking Bad, там, дзе ён стаіць, мы не аднолькавыя. Так, мы не аднолькавыя, тыпу. Я раблю... Ты робіш па-беларуску, каб развіваць беларускую культуру. Я раблю па-беларуску, бо не ўмею на іншых мовах. Мы розныя. Вось і ўсё. Тыпу... Не, місія — гэта ўвогуле шлях да выгарання. Калі ты хочаш развіваць беларускую культуру, просто не пачынай. Ну, рэальна. Ну, калі ў цябе стаіць мэта, тыпу, я хачу... Вау, каб мяне заўважылі, так, я хачу пакінуць свой след у гісторыі. Каб я быў папулярны, каб я быў там, не знаю, багаты, і каб вось я пачаў штосьці рабіць, і ўсе беларусы пачалі размаўляць па-беларуску. Я буду записываць відосы. А вы ведаеце, як правільна вымаўляць слово? Гаўно. Ну. А вы ведалі, што хуй, пізда і ябаць гэта насамрэч стараславянскія словы, і ніякія гэта не расейскія мацюкі. Вось вам артыкул на Будзьма. Ну, дарэчы, не іранічна, як бы. Як ставішся да матаў? Я? Да, менавіта да матаў, знаеш, да лаянкі. Вось не да каб там нагу зламалі. Ой, ці каб цябе курвы дрысалі. А што-небудзь там да такога жорсткага. Ну, у меня ж ёсць цэлы відосік на гэтую тэму пра Карла у судзе. Я не магу, блин, ну адкуль пайшло вось гэта, што беларуская мова, там няма такіх слоў, там усё такое мілагучнае, такое ўсё лагоднае, такое, ну ты, чувак, ну ты не сячэш. Тым часам твой дзед у вёсцы, так? Тым часам твой дзед у вёсцы, які там ударыўся нагой і пачалося. Слухай, мне рэальна вось, калі б мне было там шмат вольнага часу, я бы рэальна бы, ну, заняўся там і пачаў бы даследаваць вось гэты вось міф, блин. Адкуль гэта ідзе? Што то за хрень? Гэта нейкі... Гэта стопудова нехта ляпнуў. Яно гучыць клёва. Ведаеш, тыпу, працую на імідж, мы такія белыя, чыстыя, беларусы, мы не лаемся. Хтосьці ляпнуў, да, калісьці. Мы пальцам попу не лазім. З прозвішчам, якое пачынаецца на вя і скончваецца на чорка. Ну гэта ж неправда. Ну, вядома, неправда. Ну, слухай, насамрэч, вось калі мы просто там кажам пра маты, вядома, магчыма, беларусам не ўласціва такое вялікае ўжыванне мацюкоў менавіта. І там сапраўды у нас а-ля культура праклёнаў. Я дапускаю такое. Але, па-першае, у кожнага слова ёсць свая функцыя. У матаў таксама ёсць свая функцыя. Напрыклад, абразіць чувака. Ну, вось калі табе трэба, каб чувак на цябе пакрыўдзіўся, так, каб ён разазліўся, ты ему што пойдзеш, скажаш там, я не знаю, некае нововыдуманы беларускі праклён, да ён у міліцыі скажа: божах, на якая у вас цудоўная беларуская мова. Табе надо, каб ты ему сказаў: пайшоў нахуй, я там, не знаю, пярдолю твою мать. Вось і ўсё. І каб ён сказаў: ах ты, сука, і пайшоў сюды. Вось, як бы, якую рэакцыю ты чакаеш. А калі ты будзеш там, каб тебе курвы дрыслі, ён такой: цікавая канструкцыя, такую не чуў. А што значыць дрыслі? Так, а ў слоўніку ёсць? А ў слоўніку ёсць? А гэта не літаратурная норма, гэта ты нешта ад сябе ціну не прынясеш. Таму, так, вядома, у словаў ёсць свае функцыі, у словаў ёсць як бы мэты, і яны павінны выконвацца. Хто хоча пачуць шмат бруднай лаянкі, глядзіце бадзягаў на беларускай мове. Я яшчэ, хто хоча пачытаць шмат бруднай лаянкі, паглядзіце фільм «Добры час» ці «Добрыя часы», я ўжо забываю ўсё назву, нядаўна на Небелі выйшла. Карацей, прикольны фільм, я парадагаваў нядаўна, супер. Там
Роберт Паттісон у галоўнай ролі. Бачу посцік. Так, там Роберт Паттісон, ён са сваім, ну, крыху адсталым братам паспрабавалі рабануць банк. У іх не атрымалася. Брата у вязніцу, карацей, закрылі, і ён, тыпу, вось, спрабуе яго выратаваць і проста уляпваецца ў гаўно ўсё больш. Ну, такі вельмі прикольны фільм. Адбываецца жыццё, ну. Так, вельмі прикольны. Это ўсё ў Нью-Йорку, здаецца, адбываецца. Реально, вось гэты фільм, дзе глядзіш на Паттісона і такі думаеш, блін, гэта круты актор, ён вельмі класны, такі круты драматычны актор, увогуле, ну, супер. Ось агучыць я пагляджу. Таксама гуш. І мы вяртаемся да нашага першага з табой падкасту, калі я прыйшоў да цябе, не хапае контенту на беларуску, бяры і агучвай. Так і зробім. Ну, в прынцыпе, там колькі? Там 1700 радкоў? 1700, ну, это немало. Ну, у байцоўскім клубе 2200. Ну, гэта дафіга. Ну, там рэальна шмат, але там проста у байцоўскім клубе шмат гэтага закадравага голаса апавядальніка. І гэта, канешне, гэта ператварае фільм проста ў пекла. Калі ў аднаго чувака, не будзем тыкаць пальцам, так, 1100 рэплік на фільм. З 200 200, так. І гэта проста адзін персанаж. І вось ты адкрываеш рэперы-дарожку, глядзіш, і там проста сплошная гучка на 2 гадзіны. Ну, я ведаю, што это такое. Так, гэта цяжка. Да блін, што казаць? Ну, гэта 2200, ты сказаў, у бадзягах 2 таксама з чымсьці. І я проста не мог паверыць. Мне калі Артём, вітаю, даслаў пераклад, я такі, што? 2000 радкоў? Тыпу, тут фільм пра сабак. У сэнсе 2000 радкоў. Ён не 3 гадзіны. Ён 1:40. Што за фігня? А потым я пачаў глядзець фільм, а там просто дыялог на дыялогі. Ну, там увесь усё па сутнасці пабудавана на размовах. Добра, што не маналог на маналогу, знаеш, таксама. Ну, блін, калі ты пачынаеш усё за гэта звадзіць, і ты такі, тут не ўлазім, давай крых пасунем цябе тут, а тут гэта пасунем, ну ладно. Ну і пачынаецца вось гэта. У гэтым плане, канешне, круто працаваць з людзьмі з досведам. Вось, прады прывітанне Крысціне, агучылі 0 правак. Просто ні да калупацца, ні да чаго. Просто глядзіш, 0 правак. Ну, тут яшчэ трэба было мне першапачаткова праглядзець, каб не было такой фігні, каб і рэпліка не была пазначана. Ну, я праглядзеў, то бок все яе рэплікі былі пазначаны. 0 правак. Просто такая, блін. І яшчэ такая агучана класна. Ты супер. З яшчэ адным чуваком, які там Дэвід Джонс у нас агучыў таксама. Чувак. Ну, я зразумею, просто значит, не ўсе, вось вяртаючыся да пытання ліцэнзіі, не ўсе людзі гатовыя тыпу называць свае імёны. Не, просто чувак. Так, умоўна, хто пачуе, той пачуе, так. Вось, і ён таксама там зрабіў памылку, здаецца, толькі у нейкім імі. Ён зрабіў памылку імя, таму што гэта як бы... Ну, там не заўсёды відавочна, дзе націск просто стаіць. А так, усё астатняе, всё супер, там просто слухаеш, всё, вымаўленне, всё супер. У нас есть таксама іншы актор, яшчэ адзін, які круты актор, але з беларускай мовы яго, ну, тыпу, трэба шмат, там шмат правак менавіта такіх, тыпу, дзесьці вымавіў не так, дзесьці вось там памыліўся, там яшчэ штосьці. Ну, мне тая самая гісторыя таксама далучылася. У нас, дарэчы, магу пахваліцца, з'яві плюс адна даберка. Я не ведаю, што будзе. Я не ведаю, як доўга будзе, але ну, так бы мовіць, чалавек з беларускай мовай, як мы з кітайскай. Вось, ты не ведаеш яе. Ну не, ну ты пра яе распавядаў, так. Ну, в сэнсе, я пра тое, што настолькі цяжка. Я больш пра тое, што ну, правіць
правім вымаўленне, правім націскі, правім усё. Калі чалавек азадачваецца гэтым, то, в прынцыпе, нармальна. Трэба перажыць, гэта трэба момант перажыць. Я памятаю, мы пачыналі, моя першая агучка была, гэта сага аб Вінландзе. У мяне там для навічка, як мне казалі, не так шмат правак, але агулам там было тыпу па 10, там часам па 20 правак на 20-хвілінную серыю. І ну, яны ж насамрэч усе плюс-мінус аднатыпныя. Табе выпраўляецца адно і тое ж. І ты просто набіваеш руку, ага, і потым ужо такіх памылак не робіш. Вось і ўсё. Тыпу, чым больш у тебе досведа, тым менш ты робіш памылак. Вось і так яно працуе. І гэта нармальна. Таму вось якраз што тычыцца вымаўлення, што тычыцца вось такіх штук, тыпу там беларускай мовы, дзе можна ўзяць, адкрыць кнігу і паказаць, дзе чувак неправы, дзе ён не мае рацыі, так? Гэта проста. Вывучыць беларускую мову гэта не складана. Паставіць сабе літаратурнае вымаўленне гэта не звыш задача. А вось паставіць акторскую гульню складана. Альбо навучыцца спяваць. Альбо навучыцца спяваць, альбо паставіць голас. Гэта рэальна складана. Калі мы кажам там пра паставіць голас, гэта плюс-мінус такая штука. Шмат усялякіх відосікаў ёсць на рускай мове, там крыху на беларускай, нават у той жа Русі шумы, так? У інстаграме, правда. Ёсць гэты матэрыял, ну, в прынцыпе, гэта не то, што звыш задача. Але калі мы кажам пра акторку, у мяне асабіста вось праблемы, таму што я чую, што ў чувака штосьці не так, але я ніяк не магу словамі патлумачыць, што не так. Так паказаць. Ну, я ж не буду, тыпу, весь фільм пераагучваць, так? І зноў жа, гэта не заўсёды працуе. Чувак можа проста не чуць розніцы. І ўсё. І трэба неяк, патлумачыць. Ну, гэта рэальна складана. І так, хацелася б, такі, знаеш, базу вось такую акторскую нейкую атрымаць, каб проста словамі тлумачыць, як бы што, дзе ў чувака не так. І ўвогуле, каб самому разумець, як павінна быць, і каб словамі можна было патлумачыць, і каб быў нейкі рост. Вось, дарэчы, цікава, цябе твая агучка задавальняе ці не задавальняе? Ну, не ўсё. Ёсць моманты... Окей, возьмем Frozen. Цяжкавата. Калі браць... Я не параўноўваю з іншымі агучкамі, я бяру арыгінал, і я такі... Ну, я снегавіка не дацягваю менавіта інтанацыйна і всякае такое, але я на дадзены момант не магу лепей зарабіць, хаця я і стараюся. Я не пра песні. Ну, просто вось минут... А я скажу, дарэчы, што... Адыгрываць вот так вось яго. Я стараюся. Прикольна, бываюць моманты не паўсюль. Я скажу, што мне вельмі якраз твая агучка снегавіка спадабалася, тому што я глядзеў фільм, потым цалкам я такі думаю, як трапна браў вось менавіта цябе на снегавіка, ну, таму што я не знаю, хто б яго яшчэ там файна агучыў. У цябе неяк тэмбральна яго атрымалася, плюс праз тое, што ты агучваеш скетчыкі і там гэтыя стендапы, у мяне яшчэ проста асацыяцыя з тваім голасам такая, тыпу... Ну, тыпу, штосьці будзе прикольна, так, камічна такое ёсць. І таму я глядзеў, мне было вельмі кайфова. Ну, паглядзі другую стужку, і мне здаецца нават, ну, ён нейкі іншы стаў у другім фільме, ён не быў такім у першым. Я не ведаю чаму. Ён, па-першае, стаў, калі ён у першай частцы чытаў рэп, ён пачаў спяваць. І я такі, окей, тыпу, рэпчыну я вывезу. Ну, то, што там я там улетку, тут гэта то, што было. А ў другой там канкрэтна ён так цягне вось гэтыя спевы. Гэта складана, так. І мяне у Ані вялі вушы, калі я спяваў гэта ўсё. Гэта праблема, тому што у мяне таксама там ёсць такая сольная прям песня, там нідзе хор мужикоў спявае, а дзе там... Що там ён спявае там? Але непрыемней, чым людзі. Скажы, Свен, ці правду кажу. І пачынаецца вось гэта ўсё.
Мне капец як цяжка, я песні перапісваў у сябе і магчыма, і вось калі ты праверыш, таксама трэба будзе нешта мы што-небудзь з імі прыдумаем, слухай, але так, гэта навык. Вось гэта, дарэчы, той навык, які павінен насамрэч мець кожны актор у прынцыпе. Бок все акторы, якія навучаюцца менавіта на акторку. Скажем так, тыя, хто хочуць у гэтым развівацца, я не знаю, гэта наколькі там абавязкова, не абавязкова, але яны ўсе вучацца спяваць, яны ўсе ўмеюць спяваць асобна, яны ўсе асобна гэтаму вучацца. І гэтаму сапраўды трэба вучыцца. І самае цікавае, што вось калі ты толькі агучваеш, так, табе складана спяваць. Але калі ты спяваеш, ты таксама крута агучваць не пачнеш. Вось, таму што ў нас на Фрозен ёсць вось жанчына, дзяўчына, вось. Яна файна спявае, як на мяне. Як казалася, там не ўсім спадабалася. Што для мяне дзіўна. Вось, яна файна спявае. Але агучваць, ёй прям цяжкавата. Вось, і яна так сама для сябе казала, што, зразумела, што гэта, зусім іншае. І нават і голас ставіць па-іншым. Здавалася б, наадварот мусіць быць. Ты спяваеш, ты што... Спяваць цяжэй, чым агучваць. Але не, гэта два розных навыкі. Вось. Так. І там ёсць некаторыя агульныя моманты, калі мы кажам пра апору, і голас абапіраецца ставіць, але ўсё адно пры агуцы іншы. Вось. Яшчэ зразумеў, што капец як нязручна і складана спяваць седзячы. Я не ведаю, як ты, мне прям аж хочацца, ведаеш, па-першае, расправіць плечы, як атлант пузаты, вось. Улетку! Вось гэта запісвалася дакладна, шмат дубляў было. Былі часы, а потым што-то случилось. А што здарылася? Нешта здарылася, і цяпер мы у Польшчы. Што-то здарылася. Вельмі сумна. Слухай, лепей у Польшчы ствараць контент, чым у Беларусі не ствараць яго. Там можна форму ствараць, у прынцыпе, ваенную. Свайго роду ты нешта ствараеш. Так, шыць. Так, свайго роду ты нешта. Але мне здаецца, што мужыкі не шыюць форму. Там знойдзецца гэта сама іншыя формы контенту для стварэння. Сумныя жарты. Мэблю там, я не знаю, для якія. Сумныя жарты, бо у нас прям вось просто сёння ёсць людзі, якія там вядома. Блізкія. Блізкія, і ў мяне, я думаю, знаеш, гэты чувакі любяць увесь час там аналогіі з другой сусветнай праводзіць. Тыпу, што вось у кожнага там ёсць і як гэта? Вось ёсць тыпу і у кожнай сям'і ёсць там нехта, хто загінуў, альбо нейкі там герой вайны. Вось, а ў нас зараз у кожнага ёсць тыпу знаёмы нейкі там альбо родзіч, альбо там знаёмы нейкі палітвязень. Вось. Так што так. Я, дарэчы, гугліў сваё прозвішча нядаўна, менавіта на прадмет рэпрэсій. Я кагосьці знайшоў. У мяне брат дзеда расстраляны у 37-м па бацькоўскай лініі. Брат дзеда, які працаваў ён проста працаваў грузчыкам. Ён аказаўся ворагам народа. Нехта нешта напісаў, хутчэй за ўсё, як это звычайна тады адбывалася. Ніхто там доўга, я думаю, нічога не правяраў, не разбіраліся і мінуснулі чалавека. Проста так, бо маглі. Дзякуй Сталіну за наша шчаслівае дзяцінства. Не разумею саўкадрочараў дагэтуль. Ты там казаў пра наркату штосьці? Я штосьці казаў пра наркату? Не пад запіс? Не, ты казаў пра форум.
Это не то, что ты хотел абмяркоўваць. Так. Калі вяртацца да таго, што мы абмяркоўвалі не пад запіс. Карацей, я адкрыў для сябе свет наркотыкаў, але крыху у іншым фармаце я знайшоў форум. Я не буду казаць наркаманаў, бо людзі, якія ўжываюць наркотыкі, яны не ўсе залежныя. Вось. Але ўсё ж такі людзі, ёсць наркотычны форум. Моя любимая рубрика там бэд-трыпы. Просто выдатнейшего, реально без жартаў раю усім пачытаць, бо такая неблагая антынаркотычная прапаганда. Людзі пішуць, як ім было херова, што яны рабілі, што яны прымалі прям з дазіроўкамі і што было ў выніку. Прынамсі, можна, напэўна, там палічыць, колькі не трэба прымаць. Каб не было бэд-трыпаў. Рэальна, форум, не нарказалежны. Як назваць людзей? Слухай, я не знаю. Форум спажыўцоў наркотыкаў. Так. Водгукі. Каталог онлайнер амаль. Дарэчы, ты сказаў, там нават падобная, UI-ка была падобная. Так форум, ён у Афрыцы форум, так. Увогуле дзіўна, калі мы там размаўляем пра наркотыкі, быццам бы у кожнага ёсць там знаёмых, хто спажывае. У мяне такое ёсць, мяне ў дзяцінстве вакол мяне гэта крышачку было такога, я ведаў, што хтосьці там спажывае, хтосьці дзесьці штосьці набыў, але я дагэтуль не разумею, мне пашчасціла, напэўна, з сябрамі, там, з колам, вось, але я не разумеў тэхнічна, як ты, школьнік, напрыклад, набываеш наркоту, у каго, дзе, ты, прыкінь, табе трэба пайсці, ты свядома разумееш, што ты парушаеш закон, што калі цябе возьмуць, там, будзе атата, мякка кажучы, так, ты ў гэтай усе стадыі праходзіш, там дзесьці шукаеш. Гэта рэальна мне складана. Па-першае, па-другое, яны ж, дарагія, адкуль у цябе ў школьніка грошы. І нават потым, калі ты вырастаеш ужо, мне тупа, чаму я дагэтуль там не паспрабаваў наркотыкаў у Беларусі ўвогуле. Першае, за гэта вельмі моцна ў Беларусі б'юць па руках, трэба прызнаць, гэта рэальна... Яно таго проста не вартае. Ось, калі вы ў Беларусі і вы хочаце паспрабаваць што-небудзь, нават чувакі, яно не вартае, яно проста не вартае тых, каго ў нас бяруць? У нас бяруць хіба тых, хто там прадае вось так вось шмат? Не, бяруць жа як бы спажыўцоў. На вас атыгрываюцца, на вас там палкі ставяць. Вось, і ўсё, як бы, мы не кажам, нават пра маральны там бог, так? Што наркотыкі гэта кепска, што іх там ўсё такое. Вось, калі нават гэта адкінуць, гэта проста тупа небяспечна. Вось, першы бок. А другі бок, гэта, дорага. Гэта дорага. Па-трэцяе, гэта праз тое, што гэта нелегальна, ты фактычна датыкаешся крышачку вось гэтага крымінальнага свету. І як бы мне, напрыклад, не хацелася, каб у якога-небудзь там барыгі ці якога-небудзь чувака, які звязаны неяк з крыміналам, каб у яго былі мы нейкія кантактныя даныя, каб ён нешта пра мяне ведаў. І гэтак далей. Я не хачу сабе ні такіх знаёмых, не хачу, каб яны ведалі, фіг яго ведае, што ён там потым выкарыстае супраць мяне. Скажа, я табе прадаваў, я пра цябе ўсё ведаю, я табе там падкіну, зрабі мне што-небудзь. Напрыклад. Я тупа не хацеў бы з гэтым як бы сутыкацца. Знайсці было заўсёды лёгка, насамрэч. У школе усе ведалі, хто ў нас наркаманіць. І калі трэба было нешта, заўсёды можна падысці да гэтых людзей, нешта спытаць. Яны б табе падказалі. Вось так, у маёй школе так склалася, што менавіта ў школе я, можа, ведаў, хто наркаманіць, але там былі такія людзі, што я б да іх ніколі ў жыцці не падышоў. Я ўжо так сказаў, наркаманіць, на Герыча ніхто не сядзеў.
прынамсі ў школе. Я не ведаю, што там потым з імі здарылася, але лёгенькія такія наркотыкі былі. Ну гэта было, тыпу, вось я застаў гэты перыяд, калі ўсе спрабавалі спайс. Ой, блин, такое дзярно. І гэта не той спайс, які ў дзюне, тыпу. Ну гэта ввогуле мне вельмі смешна. Спецы. Калі выйшла дзюна, і тыпу там спайс. Блин, класс. Так. І там же, ну, па апісанні ж пасуе, тыпу, гэта такое галюцинагеннае рэчыва, калі яго прымаць. Такое прасвятленне. Хваля спайсу для мяне, я так кажу, быццам я ўжываў, але, ну, я ўжо, па-мому, быў ва ўніверы, калі гэта было вельмі распаўсюджана. Вось, это быў, напэўна, 2008, 9, 10, калі там усё прям пястрэл, прям былі просто сайты, ну, дзе так, можна было гэта заказаць. І там была, там я просто памятаю, была такая штука, што гэта моўная, што такое спайс, гэта тыпу хімічная нейкая херня. Абсалютная хімія. Так, абсалютная хімія, у якой там свая формула, і яна кожны раз новая, і тыпу гэта як бы не, наколькі я памятаю, шуткі такія хадзілі, што гэта не прызнана наркотыкам, потому што гэта новы, як бы новае рэчыва, яно яшчэ не прызнана наркотыкам, яго прызнаюць наркотыкам, і яны пераробліваюць формулу, зноў новая формула, зноў яна штырыць, так, пераствараюць, і зноў гэта тыпу легальна, но вядома, гэта як бы, ну, поўная фігня. Ну, вядома. Это трэшачына, слухай. Я такое ніколі не... Я нават не ведаю, хто. У меня няма таких знайомых, якія вось гэта вось марачкі. Это ж наколькі я веду такія, як бы... Без паняцця. Я знаю, што і курылі гэтую штуку, раскурвалі, так. Ну, я не разбіраюся, насамрэч. Ну, ведаю, што неяк так уже, ну, перорально, так бы мовіць, это все уже ужывалася. Да ну, дрэнь. Я нават траўку ніколі не курыў. Хаця я маю цудоўную магчымасць проста паехаць у іншую краіну, зрабіць гэта легальна і за не овер дахера грошай. Ну, але неяк я проста стрымаюся рэакцыі арганізму. Так, так, гэта таксама як бы калі ў цябе ёсць можа быць насамрэч вось гэта гісторыя ж пра бескрыўднасць наркотыкаў, гэта камусьці так, камусьці гэта бескрыўдна, але калі ў цябе ёсць нейкія схільнасці там да пэўных ментальных хвароб, то адзін касяк умоўна можа там гэта ўсё запусціць. А хто ведае, мы ўсе свайго роду шалёныя. Вось, і гэта па-першае, ну, але варта дадаць, што калі касяк гэта можа запусціць, то і гарэлка можа гэта запусціць. Таму у нас сёння нулёвачка. Ну, мне, як бы, у прынцыпе, у асноўным нулёвачкі, вось. З іншага боку, ведаеш, як можна падумаць, калі ты не стаў алкашом, то ад касяка нічога страшнага не будзе. Тут, ведаеш, так працуе. Тут пытанне такое, насамрэч, гэтай траўкі, я вось максімальна супраць. Ну, то бок, я хутчэй за легалізацыю, так, але калі мы кажам там пра спажыванне, то я як бы не прыхільнік таго, што трэба, знаеш, тыпу, нармалізаваць спажыванне наркотыку. Давайте нармалізуем спажыванне наркотыку, што гэта тыпу окей. Не, давайте як бы дапамагаць людзям залежным, так? Давайте як бы не гнабіць людзей, якія там увогуле ніякіх людзей, да? Калі яны не чыняць гвалт над іншымі, да? Давайте іх не гнабіць. Неважна, што яны там робяць, калі яны не чыняць гвалт, то... калі яны шкодзяць толькі сабе, то гэта як бы іх праблема. Вось, не трэба іх дадаткова за гэта каніць, давайте ім дапамагаць. Вось. Але як бы талераваць вось гэтую всю гісторыю, ну, я б не хацеў. Сфігалі мы павінны казаць, што, тыпу, калоцца гераінам гэта окей. Ці смаліць траўку і потым ісці на працу, напрыклад, гэта окей. Не, гэта не окей. Не, ну, гэта як бы не круто. Гэта, ну, наконт траўкі там можна як бы дыскутаваць, наколькі я разумею, наколькі яна там шкодная, не шкодная. Ну, агулам я як бы не лічу гэта як бы чымсьці, знаеш, прадметам для гонару, напрыклад. Але ж і цыгареты гэта наркотык.
Ну і цыгареты. Я агулам кажу ўвогуле пра ўсё. І цыгареты, і траўка, і алкаголь. Ну, гэта выбар чалавека. Я яго спакойна як бы прымаю. Для мяне няма розніцы, што там чувак як бы смаліць касяк, ці ён там піва п'е, умоўна кажучы. То бок я нармальна стаўлюся. Але ну для сябе, напрыклад, я браў такі шлях, што я не хачу ні таго, ні іншага. Ну, я пакуль не. Ну, пакуль. Я не кажу, што я не буду. Хто яго ведае? Жыццё такое. Ну, так. І я не кажу, што я не пачну. Таксама тут як бы не заракаюся. Мне пакуль хапае, ведаеш, такіх нешкодных рэчаў і спосабаў атрымаць нейкае там задавальненне. Ось у мяне... Я магу пакатацца на веліку, мне падабаецца. Ну, на мора схадзіць? Не, на веліку больш. Прыехаць на мора. Мора, ведаеш, калі ты жывеш каля мора, асабліва калі яно не дужа прыемнае, табе і не хочацца часта туды хадзіць. Было б яно цёпленькае, быў бы часцей. А так, ну прыгожа, прыкольна. Вось. Пагулькацца во што-небудзь. Вось, паагучваць. Таксама свайго роду кайф. Так, мне таксама падабаецца. Рэальна, вельмі асабліва падабаецца, калі агучваеш персанажа, які табе тэмбральна і ўвогуле там пасуе, яго агучваць капец кайфова. Вось у мяне так было з Грыфітам у Берсерку. Блін, я пераглядаю, я агучыў у 21 годзе гэта ўсё дзела. Трэба неяк дабрацца да паглядзець. Я агучыў у 21 годзе, але мне так падабаецца часам, як гэта гучыць. Бок я зараз, ну, мне здаецца, што я крышачку падрос 21 года, менавіта з таго часу. Але, ну рэальна, я агучыў, я дакладней, я гляджу на гэта і такой, блін, ну пасуе, ну чыста мой персанаж. Пры тым, што як персанаж ён мне не вельмі імпануе. Ён це ж мудак там. Але... І чыста як он атрымаўся, жыўся ў ролю гэтую, блін, гэта супер просто клас. Ну, круто. І тут я ўспомніў, як я люблю агучваць дзядоў. Походу я дзед. А я гэта, походу, тады... Хто это, прынц? Ці хто? Не, он там не прынц, ён там... Ну, я просто не ведаю, як яго назваць. Он там дэман, потым яшчэ там хто, ну, карацей, капец. Не, мне дуже спадабалася, ну, прям твой голас добра кладзецца на гэтага. Я не ведаю, што там у Дзюне. Ну, вось гэта малы, который курчавы. Так, блин, Тимати Шаламе, клас. Вось. Таксама хацеў бы, мне таксама спадабалася. Таксама хацеў бы пагучваць яго. Думаю, можа развесці кагосьці, ну, развесці. Так, можа пашукаць спонсараў на вонку. Ну, гэта, тыпу, фільм з Тимати Шаламе быў «Чарлі шакаладная фабрыка», але толькі вонка ўжо, які новы. Паглядзеў гэты фільм, такі... На пабачэнне, як бы песні, дзякуй. Палову фільму ў песнях, я такой дзякуй Богу, дакладней дзякуй, всё, не будзем, пройдзем міма. Ну так. Ось, але так, ну, ёсць вось пэўны тыпаж такіх чувакоў, прям кайфова, прыемна агучваць і прыемна проста на вынік глядзець, так, гэта задавальняе. Як ты ставішся да моўных інспектараў? Да пытання дзе як бы калі мы кажам там пра Twitter, так, дзе людзі размаўляюць, ну я прыхільнік таго, што так сапраўды ёсць як бы жывая мова. Калі чалавек не просіць, каб яго выпраўлялі, прыходзіць як бы і выпраўляць гэта, ну такое. Вось. З іншага боку, ну тут ужо можна як бы так і агрызнуцца так на такое выпраўленне спакойна. З іншага боку, калі гэта там пэўны праект, напрыклад, так, там па агучванню, альбо там яшчэ больш па адукацыі, так, тыпу які-небудзь, не будзем тыкаць пальцам, калі вы там выпускаеце карцінку пра тое, як правільна штосьці ўжываць, потым у наступным пасце робіце памылку са свайго, якую тлумачыце ў папярэднім пасту, вам чувак скідывае, тыпу, ваш жа пост, так, і кажа, тыпу, вы крышачку налажалі,
Так, і ось, ну, у адказ хаміць не варта, як бы, так? Тут трэба прыжаць вушы, як кажуць, і сказаць: ой, блин, так, извините, даруйте. Так, всё, вось, ну... Хотя бы извините ўжо. Ну так, уже типу, извините, так, даруйте. Так, прабачце. Типу, моўная інспекцыя, гэта нормально. Просто у нас, як бы, ну, мы робім все памылкі. Ну, вядома. Так, і нам трэба атрымліваць нейкі стандарт, да, нейкі базіс, ад якога мы можам адштурхоўвацца, так, што вось, ну, гэта калі сказаў, значыць, так можна казаць. Таму некаторыя вось такія фільмы, яны хочуць, ну, вось праекты з фільмамі, праекты з агучкамі, усялякімі, з кнігамі, вы хочаце, не хочаце, вы там бярэце на сабе гэтую адказнасць, ці вы не бярэце на сабе гэтую адказнасць, гэта не важна, яна на вас ёсць. Людзі арыентуюцца. Людзі, вось калі там які-небудзь Мікіта Бялевіч увесь час кажа слова шпацыр, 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 і ў кожным гэтым я люблю, пайшлі ўсе на шпацыр, круто, люблю шпацыр. Калі што, шпацыр. Так вось я вяду да таго, што я потым гляджу агучку, у агутцы шпацыр, і мне ўжо рука тыпу выправіць, потым я лезу ў слоўнік і такі: так это я ды быў. Вось, так што, ну, на жаль, проста беларуская мова ў такім стане, што мы не можам дазволіць сабе, як бы, пакінуць, дакладней, беларуская мова зараз у такім стане, на жаль, што мы не можам дазволіць сабе памыляцца вось у такіх праектах па агучванні і па іншаму. Але я скажу, але гэта нармальна. Вось моўная паліцыя для любых праектаў, для там газет, для часопісаў, для агучак, гэта норм, таму што я калісьці раней цікавіўся унутраком рускага фандаба. Ну, мне было цікава гэта з пункту гледжання, як бы, што можна пераняць, што не можна. Ну, цікава, чувакі робяць тое ж самае, нас, як бы, доўгі час не было на каго глядзець. І все тое ж самае у іх. Іх все тыя ж самыя спрэчкі, менавіта пра вымаўленне, там пра свае памылкі, што яны там націскі блытаюць. І яны нават пры тым, што, ну, калі ты носьбіт расійскай мовы, то табе, як бы, ну, крышачку прасцей размаўляць без памылак, чым любому беларусу на беларускай. Нас тут сваіх яшчэ фактараў шмат. Так, адзін кажа правільна так, іншы кажа правільна так. Гэта асобная гісторыя, так? Ну, трэба сказаць, што ў рускіх в гэтым плане ўсё проста. У іх шмат крыніц даставернай інфы. Вось, у іх адзіная сістэма, так, па якой як правільна. І ўсё адно большасць рускіх размаўляе з памылкамі. Трэба дадаць. Дык вось, яны чмыраць адзін аднаго за памылкі значна больш, чым мы. Сур'ёзна? Ну, тыпу, вось унутрак гэта, так, што дзесьці хтосьці там памыліўся ў адным слове, яны там могуць цэлы відос запісаць з дісам. Тыпу, да гэта такі праект, да ў іх там на серыю там 3 памылкі націскам. Уяўляеце? Да хто яго глядзіць? Да яны там безграматы. Ну, карацей, ніхто так не шэйміць іншых за памылкі, вось як расійскамоўны. Цікава. Прытым, калі вы думаеце, што тыпу беларусы адзін аднаго шэйміць за памылкі, ну, то як бы не. Гэта ўвогуле у расійскай культуры не лічыцца чымсьці абразлівым. Тыпу, калі хтосьці кагосьці выпраўляе, ну, гэта як бы, калі ты робіш памылкі, ты нібыта даеш санкцыі на тое, каб цябе дазвол, каб на тое, каб з цябе паздзекаваліся. Вось нібыта вось так гэта ў іх працуе. То бок вінаваты не той, хто выпраўляе і здзекваецца з таго, хто памыліўся, а вінаваты той, хто памыліўся. І на ім можна паздзеквацца. Вось у іх гэта працуе заўсёды так.
Дзіўны, цудоўны таму так, як бы дубляжоў. Да моўных інспектараў я стаўлюся, ёсць жа розныя тыпы, так, моўных інспектараў. Ёсць там, напрыклад, Кацярына Варажун. Да яе я стаўлюся нармальна, таму што, ну, для мяне як бы важная інтэнцыя. Яна ж усё ж спрабуе, ну, яна зараз, па-першае, амаль не выпраўляе нікога. Я ўжо даўно не бачыў яе. Але... Так, можа, мы проста лепей сталі пісаць у твітары і гаварыць? Не думаю. Я да чаго? Яна заўсёды спрабавала гэта рабіць тыпу як-небудзь тактычна, каб чувак не пакрыўдзіўся. Бо ў яе, тыпу, мэта не тое, каб паказаць, які ты мудак, а паказаць, тыпу, які ты... каб іншыя не паўтаралі твае памылкі. Нармальная мэта, у прынцыпе, вось я стаўлюся цалкам окей да такога. Я як бы бачу знешне, вось звонку гляджу на гэта ўсё, я бачу гэтую інтэнцыю чалавека. Нармальна проста неяк вось тыпу распаўсюдзіць мову, вось гэта ўсё. Я стаўлюся да яе нармальна. А ёсць людзі, ты сказаў, тыпу, як ты сказаў, моўныя інспектары, так. А ёсць, карацей, чувак у тэлеграме, у яго нік моўная інквізіцыя ці нешта такое. Ён просто, ну, я зараз не знаю, там, наколькі ён актыўны, не актыўны, але я памятаю раней, я яго бачыў просто паўсюль. Ва ўсіх беларускіх каналах? Ну, так, я яго бачыў просто паўсюль, і там выпраўленні такія, що у меня просто вочы закатываются адразу, ну там не памылкі ён выпраўляе, ну просто доколупваецца там до фігні, і хочется ему... Ну, інквізітор ж. Да, так, вось реально інквізітор, так, типу, і хочется вось на такое же хочется просто, типу, посилаць з аднаго боку, з іншага глядзіш на знаеш, типу, гарадскога вар'ята такога, які стаіць на вуліцы, щось там крычыць, там кажа, што Езус прыйдзе заўтра і будзе канец сусвета, вось ён, тыпу, таксама там ходзіць па пабліках і выпраўляе знаць наведаць. Вось малайчына. Мне падабаецца, як робіць скарнік ці старнік, я ўсё блытаю у твітары аккаунт. Скарнік, по-моему, называецца. Калі робіш памылку, ён такі прыходзіць у каментар, говорит, і піша, ты ж, напэўна, хацеў сказаць вось так, так? Не, ну ён як бы адкровенна троліць. Ну, мне падабаецца. Такі, з прысмакам гаўніца, але дзякуй. Ну, так. За ваше здароўе. Дзякуй, што выправіў, але не шчыра. Пу-пу-пу! Пра што мы яшчэ не гаварылі? У меня такая апошнім часам думка круціцца, што людзі такія жывёлы, што здольныя, што мы здольныя на ўсё, нават на тое, каб любую светлую і добрую ідэю извраціць. Як сказаць па-беларуску? Извраціць. Перагарнуць, вывернуць. Слухай, давай патлумачу. Мне просто вельмі цікава просто прыклад. Вельмі добрыя прыклады ёсць. Ёсць якія-небудзь група людзей, якая такая кажа: а мы-то офігенныя насамрэч. Вось, мы тут развіваем сваю культуру, тэхналогію, эканоміку і ўсё таму падобнае. Мы ж насамрэч крутыя. Мы ж клёвыя, так? Так, мы клёвыя, мы ж малайцы. Так, мы малайцы. Дык давайте, тыпу, рабіцца яшчэ лепей, каб іншыя людзі на нас арыентаваліся, каб яны прыязджалі да нас, каб яны хацелі стаць такімі ж, как мы, ці хаця бы быць падобнымі да нас, бо чаму? Бо мы крутыя. Тыпу, ідэя светлая, ну, бескрыўная, так бы мовіць, бескрыўная. Але ў нейкі момант гэтая ідэя пераўтвараецца у мы такія крутыя, мы такія клёвыя, таму мы маем права указваць іншай групе людзей, як ім трэба жыць, на якой мове ім трэба размаўляць, а калі яны супраць, значыць яны супраць нас. І вось, разумееш, тыпу, і гэта можна, ну, гэта прыклад фашызму, і гэта можна дапасаваць і, ў прынцыпе, да усяго. То бок, калі браць, ну, прыклад,
нацыяналізм, нацызм, фашызм. Разумееш, тыпу нацыяналізм добра, нацызм кепска. Бо ну нацыяналізм файная рэч. Не, 100% як бы так. Файна. Так. Ну, але людзі і гэта не адзін прыклад у гісторыі, калі ведаеш, людзі такія мы ахіренныя, а ўсё астатняе гаўно. Тут давайте іх заб'ём. Разумееш? Так, я разумею, але калі мы кажам там пра нацыяналізм, все такое, гэта, канешне, пытанне такое. Не, я тут не самае простае. Я тут не тое, каб сканцэнтравацца менавіта на гэтым прыкладзе, это просто адзін з прыкладаў. Тыпу, што ёсць светлая ідэя, якую ўсё спаганяць, ёсць тыпу там умоўны. Ну вось глядзі, атомная бомба Оппенгеймер. Вынайшлі крыніцу, вынайшлі крыніцу энергіі, якую можна скарыстаць, але адразу такія, а давайте ебанём японцаў. А давайте. Разумееш? Слухай, што за фігня? Не знаю, вось такі свет. Вось пра мне гэта. Вось вяртаючыся да нашай размовы, ну так, вось такі свет. Так, мы здольныя, як людзі, выкарыстаць палку для таго, каб зрабіць з яе тросць, напрыклад, і здольныя выкарыстаць палку для таго, каб даць камусьці па галаве. Вось, і ўсё. Ну, так, ну вось. І што? Ну, такі свет. Што тут скажаш? Што тут скажаш? Ну. Life is life. Няма. Заўсёды будзе нейкія два бакі у любой ідэі. Заўсёды штосьці можна выкруціць. Не хочацца там кранаць тэмы чувальныя кшталту, тыпу не знаю, там бодипозитива, гэта ўвогуле аддзельная гісторыя, там ніколі не будзеш мець рацыі, но там з нацыяналізмам, нацызмам, да. Ну так і хочацца, ведаеш, тыпу, ну можна нармальнымі пабыць хотя бы 100 год, хоць пажыць спакойна, разумееш? Вось хотя бы 50. Вяртайся ў 2007, я не знаю. Вярні мне мой 2007. Ну, карацей, гэта просто такая вось рэч, якая, ну, крыху дрэчыць мяне апошнім часам. Бодипозитыў, ты сказала? А што з ім не так? Ой, нічога, ўсё з ім так. Всё з ім так. Всё. Насамрэч, мяне гэта ўвогуле не павінна кранаць. Як бы я займаюся, я сачу на люстэрка ў сябе, і ўсё. Вось. Як выглядаюць іншыя, як бы мяне не павінна кранаць, таму што ну, насамрэч, гэта прикольна, што калі ты пачынаеш іншых так шэйміць, на цябе адразу там налетаюць, пачынаюць, тыпу, цябе вінаваць, гэта круто, так і трэба. Вось, таму можна мне тут за бодипозитыў хуёў у каўнер. Так, хуёў за каўнер можна накідаць, як бы я не супраць. Вось, просто хацеў сказаць, што ёсць у любой гісторыі ёсць як бы кепскі бок. Калі бодипозитыў просто не самы добры быў прыклад. Вось там заўсёды гэта складаная мяжа, тыпу, дзе ты скажаш, што ну соры, чувак, тут трэба як бы худнець, а тут не трэба худнець. Яна тыпу крышачку размытая. І ўсё. А з іншага боку, чувак не хоча худнець, напрыклад, і што з ім рабіць? Павесіць яго там ці што? Ну, таксама не... Добрых людзей мусіць быць шмат. Ну, так. Тыпу, просто як бы гэта... Карцей. Ладно, закрылі. Я тут наговору нейкай херні. Давай я яшчэ адну тэму. Тыпу, ну, калі ўжо вяртацца да такой, да, як это сказаць, адчувальных тэм. Я ж раней быў крышачку гомафобам. Гомафобам. Ну, там, гадоў 15 назад. Камінг-аутаў не будзе тут зараз. Калі што. Пабач. Карацей, вось. І як бы, ну, прайшоў час, я стаў ставіцца да ўсяго гэта вельмі душа спакойна. У меня ёсць і сябры. Вось. Мне здаецца, гэта галоўны фактар увогуле. Тыпу, калі ў цябе ёсць знаёмыя там ЛГБТК плюс супольнасці, табе ўжо складана абагульняць. Таму што яны, хутчэй за ўсё, калі яны твае знаёмыя, нармальныя людзі.
І вось ты знаёмішся, тыпу, вау, ён норм чувак. Так. І калі ты штосьці скажаш не тое, то ён, ну, ты ўжо разумееш, так, што ён табе што-небудзь скажа, і ты ўжо не хочаш як бы яго крыўдзіць, ты не хочаш канкрэтна гэтага чалавека неяк, я не знаю, негатывы ад яго нейкі атрымліваць. Таму ну і ты, ў прынцыпе, змяняеш сваё стаўленне. Не, так, яно ў мяне цалкам змянілася, але адзінае, што я не магу дагэтуль зразумець, гэта, скажам так, людзі, которые звяртаюцца да сябе ў множным ліку. Ох, ты насамрэч не адзінокі. Я не магу просто. Што значыць мы? Паглядзі ў люстэрка. Цябе не так шмат. Ну, я разумею, што за гэтым стаіць, як бы, окей. Знаеш... Але мяне гэта дрычыць, просто я не магу. Я скажу так. У сэнсе. Ну, у мяне былі знаёмыя елі, там дзесьці здзівіліся падчас вучобы ў універы. Вось, ну, я паглядзеў, ну, звычайныя людзі, як бы, ўсё. Ну, я і да гэтага не быў там супергамафобам нейкім, вось. Ну, я проста пераканаўся ў сваіх, як бы, поглядах. Вось. Але на 5-м курсе я паехаў у Берлін на Erasmus. Не на Erasmus, на групу, так? Erasmus. Да, там Erasmus, гэта, типу, такая праграма абмену была. Доўгая гісторыя, як мы туды трапілі з маім сябрам Габрэем, як палякі. Бляха, нічога сабе вы замаскаваліся. Так, але там быў чувак з Грэцыі, Танасіас, і ён пазіцыянаваў сябе як квір. І я першы раз заткнуўся менавіта вот с таким вот, знаешь, геем з лукашэнкаўскай прапаганды, які там ногці фарбуе, які там вочы падводзіць. І, ну, вядома, мы там все там пілі, да, і мы з ім пілі, а там яшчэ была гульня такая, типа тайны анёл, ну, карацей. О, боже. Ну, карацей, гульня на тымбілдынг. Тыпу, за табой закрапляюць чалавека, і ты павінен незаўважна яму нейкі там падаруначкі рабіць, нейкаму там дапамагаць, але каб ён не здагадаўся, што ты вось яго вось гэты самы тыпу чувак. І ён быў у мяне, то бок я павінен быў яму там падаруначкі нейкі даваць, нейкаму там дапамагаць, яшчэ што-небудзь. Ну, карацей, пілі мы з ім півас, ці не півас, я ўжо не памятаю, штось такое. Мы на гэтую тэму размаўлялі, і ён такі кажа: слухай, чувак, Нейсін хер я мужик. Ну, типу, понятное дело, я разумею, типу, хто я біялагічна. Але вось маё гэтае пазіцыянаванне як квір асобы, яно больш типу палітычным сэнсе. Я не хачу, каб грамадства мне навязывала паттерн паводзін, які ў мяне павінен быць, што я павінен насіць, як я павінен выглядаць, як там яшчэ што-небудзь. Вось у такім плане. Свайго роду такі пратэст? Ну, гэта у яго было, ну, гэта не колькі пратэст, гэта колькі я хачу самавыражацца так, як я хачу. І мне непрыемна, што грамадства як бы на мяне насядае. Таму я не буду называць сябе мужиком, каб мне не дыктавалі, тыпу, як і не прысвойвалі, тыпу, пэўны паттерн паводзін і не закраплялі за мной пэўную там гендерную мадэль і роль. Так, конечно, чувак адпадны, вельмі вясёлы. Гісторыя ў яго было, знаеш, тыпу, гульня вот такая, у нас была гульня такая за півам. Я ніколі не. Ён заўсёды, тыпу, там што там не было, ну там адзінае там было штосьці пра верталёт, ну ён на верталёце не лятаў, але там тыпу все, што там пра царкву, там яшчэ хто, ну там якія пытанні у асноўным, так, але у мяне ніколі не было там секса ў царкве, напрыклад. Ён такі было. І там, типу, у мяне ніколі не было, і он такі адразу лезь, там было, все было. Вельмі забавны чувак. Дасведчаны хлопец. Так, дарэчы, мне вельмі цікавую гісторыю расказаў тады. Я здзіўлены, таму што я думаю, што, ну, Грэцыя ўсё ж еўразвяз, там такога не бывае. Але там была гісторыя, як, ну, калі мы кажам пра талерантнасць і ўсё такое, это не значыць, што ты там павінен там дзёсна далбіцца, так, там з
прадстаўнікамі ЛГБТ плюс супольнасці. Вось была гісторыя, што чувак нам тыпу карацей, як ён і распавядае. Выходзіць навіны так у Грэцыі, так? Чувак, эмігрант, залятае ў краму, разбівае шкло, кажа, што ён хворы на СНІД, зараз будзе рэзаць сябе і разбрызгваць па ўсіх кроў. Прыязджае паліцыя, ён супраціўляецца, няшчасны выпадак, ён памірае. Пры затрыманні ад там перадазіроўкі ці нешта такое. Карацей, няшчасны выпадак, ён памірае. Всё. Як бы, ну, бывае. Што насамрэч, і як яно ўскрылася? Тому што пазней з'яўляецца відэа гэтага затрымання. Хтосьці з відавочцаў зняў. Па-першае, гэта ніякі не мігрант. Ніякага нешчаснага выпадка. Яго тупа забілі палкамі пры затрыманні. Гэта чувак транс, які зайшоў у краму, і яму адказалі, адмовілі у тым, каб яму штосьці там прадаць. Не памятаю, гэта была крама кшталту не ежа, а там тыпу кніжная крама ці нейкая такая, я ўжо не памятаю, шчыра кажучы. Вось. А ён быў нейкім там актывістам такім вось. Ну, ён, понятна, пачаў спрачацца, пачаў тыпу дамагацца проста звычайнага стаўлення да сябе. Так, ён сапраўды быў хворы на гэты на ВІЧ, так? Але ён не рэзаў там сябе, нікому не пагражаў. Вось, проста на яго выклікалі паліцыю, і паліцыя яго забіла пры затрыманні. Вось як бы пра якую талерантнасць мы кажам. І гэта як бы краіна, якая там у еўразвязе, гэта тыпу нібыта краіна такая тыпу крутая. Ну вось такое там бывае. І калі мы кажам тыпу пра талерантнасць, да, да прыняцця вось такіх людзей, гэта просто пра тое, што ну ты можаш кепска да іх ставіцца. Ну да калі ласка, ну не падабаецца табе геі, да калі ласка, ну чым тут праблема, не размаўляй з імі. Вось, але ну просто стаўся, не забівай іх, так, не бій іх, там не дыскрымінуй іх, там не забараняй ім, не знаю, набываць тавары, не забараняй ім там лікавацца просто з іншымі людзьмі. Вось і ўсё. Нават бракі, калі мы кажам, ну брак гэта ж важная юрыдычная штука. Прыкінь, ты можна не называць гэта брак, да? Давайце не называць гэта тыпу брак, калі для вас гэта тыпу важная адчувальная тэма. Шлюб. Так. Вось, можна не называць гэта шлюбам, сапраўды. Але калі вось ёсць чалавек, якога ты кахаеш, і ён да вас, ну, не абавязкова там нейкія сексуальныя могуць быць стасункі, так? Вы просто вось вы там жывяце разам, так? І вось вы адзін пра аднаго клапоціцеся. І вось ён захварэў, там трапіў у бальніцу, там ці ў турму, там куды-небудзь яшчэ, і ты не можаш просто там да яго прыйсці, таму што ты не член сям'і. Ну як гэта не член сям'і? Ну так. Ну, як бы, вось мы ж пра гэта кажам, мы кажам пра элементарныя рэчы. Камусьці там не падабаюцца гей-парады, ну мне вельмі такую цікавую думку пачуў, што гетэрапарад адбываецца кожны дзень. Просто няспынна. Гетэрапарад ідзе няспынна. Ты бачыш парачак у рэкламе, ты бачыш там гісторыі кахання мужчыны, жанчыны ў літаратуры, у фільмах, у кожным фільме, у кожнай кнізе, у рэкламе, паўсюль. Людзі ходзяць за ручкі, цэлуюцца. Вам у школе распавядаюць там пра сям'ю, там пра тое, наколькі гэта важна. Гэта ўсё вакол вас. Гэта штодня. Вось тыпу парад гетэрапарад адбываецца штодня. Гэта не гетэрапарад, гэта нармальныя каштоўнасці. Ну вось умоўна, так? Так, калі там раз на год, ну мы ж з тобой былі там на гэтым парадзе схадзілі. Ну гэта ж просто як так спадабалася. Ну гэта прикольна, ну там тыпу, ну гэта реально прикольна, гэта як карнавал такі праходзіць. Ну просто людзі прайшлі літаральна тыпу гадзінку там ці дзве, яны просто прайшлі па гораду
і все, і пашлі кудысьці там у клуб далей тусавацца. Все, як бы, і што, дзеля гэтага там войны там пачынаюць, я не знаю, ці яшчэ што-небудзь, ну. І вось мы зноў вяртаемся, што, ну, людзі здольныя. Так, ну, гэта ўсё, знаеш, ідзе рэальна ад неадукаванасці проста. І калі я кажу пра адукацыю, я кажу просто пра досвед жыццёвы. Просто покажите людям, ну, яны ёсць і ўсё. Ну, мне была не экспрэшка такая з адным маім знаёмым. Я нават не магу назваць яго гамафобам, і ён просто такі, ведаеш, такі тыпу мужчына, жанчына, ўсё астатняе, гэта ад беса, ад сатаны, ведаеш? Ну, гэта ультрагамафоб, тыпу. Не? Ну, можа быць, ну, тыпу... Ну, напэўна, ўсё ж такі так, бо, тыпу, гэта хворыя людзі, іх трэба лякаваць, і я такі, чувак, ну, окей. Ну, вось уяві сабе, што вось мы з табой пазнаёміліся, там, ну, у нас там нейкія там агульныя інтарэсы і всякае такое, як бы ты там знаёмы са мной, я там з маёй сям'ёй, я там з тваёй, і просто раптам ты такі, опа, а я гей. І што ты зробіш? Мяне палкай заб'еш? Ну, мы ж з табой нармальна. Мы, нармальна ж абшчаліся. Ну, і што цяпер, разумееш? А такое, то ўсё іх у лякарні трэба, там, ведаеш, запіраць, я не ведаю, там, лячыць. Гэта былі нейкія даследаванні, якія даказалі, што гэта псіхічны разлад. Я говорю, ёсць, што на гэту тэму сказаць, таксама. Распавесці дакладней. У мяне... Ну, у цябе знаёмы. Так? У цябе знаёмы. А ў мяне такі быў выкладчык в універы, які вёў сацыялогію. Вось. Там модуль, там быў гэта, знаеш, інтэграваны модуль эканоміка, сацыялогія. Тыпу. Вось. Ну, прадмет называўся сацыялогія, вёў яго такі чувак з прозвішчам Пятроўскі. Гэта адзін з сённяшніх такіх вядучых прапагандыстаў, ну, тады ён такім яшчэ не быў. Калі ён вёў, гэта быў 16-й год, плюс-мінус. Ён сябе праявіў у 17-м годзе, пачаў праяўляцца, з'яўляцца. Ён быў, насамрэч, ён амаль усё вёў плюс-мінус адэкватна, ну, то бок, мне ён здаваўся такім чуваком нармальным, да моманта, калі не пачыналася всякая гісторыя пра геяў. Што ён сказаў? Ну вот, раней, там, до нейкага года, там, до 80-х, ці 60-га, гэта ўсё лічылі псіхічнай хваробай. І ў Еўропе перасталі гэта лічыць псіхічнай хваробай тады, калі зразумелі, што лікаваць гэта менш выгадна, чым прыняць такіх людзей і сказаць, што гэта не хвароба. Бо калі людзі хворыя, іх трэба лячыць, трэба выдаткоўваць сродкі на гэта, трэба гэта тыпу дорага. Прызнаваць геяў хворымі гэта дорага. Таму вось гэта тыпу умоўна там кангламерат лекараў, палітыкаў прыдумалі, што гэта не хвароба. Але на самом рэч гэта тыпу хвароба была і засталася. І што такія людзі, яны, што я там казаў, што яны сацыяльнай карысці не прыносяць, таму што яны не ствараюць новых людзей. Вось. Тыпу яны карыстаюцца благамі грамадства. Цікава, там падаткі, напэўна, яны не плацяць, так? Я не знаю, што ў яго там галаве. Вось. Але не ўкладаюць назад у гэтае грамадства. Вось. Ну, зразумеў, окей. Ну, гэта, конечно, вельмі... Я памятаю, з ім там спрачаліся. Я, дарэчы, не ўлязаў, мне было пофіг. Вось. Але, ну, так. А такое вось в універы ёсць. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум. Ладно, мы, насамрэч, увогуле загаварылі на нейкія дзіўныя тэмы. Чаму б не? Так. Таму хацелася б, знаеш, спытаць. Давай. Так, не думаю, дарэчы, запісаць падкаст з жонкай. Ну, гэта, я ж говорю, гэта будзе сапраўднае ныццё забыццё. Это будзе, мы будзем скардзіцца адзін на аднаго на аўдыторыю. А ў канцы пасрэмся. Нормально. Зато праглядаў будзе. На 3 больш. На 3 больш. То бок 6.
Выратаваць 10 дзяцей, не абавязкова чорных. Ці! Мега чипсоў, пачка мега чипсоў з крабам Лейс. Не, там трэба так. Выратаваць 10 дзяцей, не абавязкова чорных. Ці! Пачка мега чипсоў з цыбуляй і смятанай. Не трэба адказаць? Не. Вядома, чипсы ў сэнсе. Это ж мега чипсы. Так. Дарэчы, ёсць якія-небудзь рэчы, па якіх ты сумуеш? Вось такія тыпу мега-чипсы, там, ці квас, ці я не знаю. Першы час было такое, не буду хаваць, але потым не, увогуле не пачну. Нават магу лейс-краб дастаць, але не дастаю. Менавіта з ежы, калі ежу браць? Ну, агулам чаго-небудзь. Агулам? Ну, па сябрах. Так, вось сапраўды. Адзінае, чаго не дастанеш, гэта людзі. Вось. Гэта правда. А астатняе, не. Ежа, не разумею, ведаеш, гэта, типу, тут нема сыркоў. Ну, я, дарэчы, па сырках зусім не сумую, на дзіву. Ну, бывае нешта такое, хочацца б там пасмакаваць, але, ў прынцыпу, не настолькі. Ось. Што? Што скажы? По ценам. Ну, па коштах на жытло, так. Асабліва, калі так, жытло ўжо. Не ежа, да, хацелася б. Але маемо, што маемо. Ну, так. А ты? Не, толькі па людзях. У меня сапраўды няма гэтай ностальгіі там па сырках. Вось. Мяне бывае, ведаеш яшчэ што у тиктоку бывае гартаеш і трапляеш на нейкі стрым, як, ну, просто нехто робіць нейкі стрым. Ён здымае, як ён ідзе па вуліцы, і там бывае часта трапляецца Менск ці Мінск, каму як падабаецца. Я такі, о, прикольна, я там на веліку ездзіў, я там, ну, такія флешбекі. Такі, ну, было б файна пракаціцца нанова. Ось, бывае такое. Я глядзеў падкаст з Орлом, слухаў. І там была гісторыя пра тое, што пра гушку трэйлераў і ўрыўкаў. Блін, на маё меркаванне, лепшая тэма ўвогуле, найлепшая тэма, супер. Я таксама не разумею хейт Орла ў гэты бок. Чаму не? Не, я разумею, пра што Орл кажа. Орл кажа, гэта тыпу затраўка без асноўнага контенту. Ты тыпу робіш трэйлер на фільм, які не будзе. І з пункту гледжання карыстальніка, ну, напэўна, я разумею, пра што ён кажа, тыпу, навошта ты ствараеш тое, чаго не будзеш рабіць. Але калі мы кажам тыпу пра ўласнае развіццё і пра тое, што мы все, што мы робім у першую чаргу там для сябе, у кайф, так, калі у нас няма місіі, вось гэтай місіі, і няма пачуцця місіі, так, то агучка урыўкаў гэта супер. Ты агучка трэйлераў там, ну, нават урыўкаў больш. Ты сябе спрабуеш у розных ролях, ты шукаеш свой тэмбр, ты эксперыментуеш, і ты ў выніку развіваешся. Вось, і гэта такая тэма, якая цябе дае табе рост. Я вось вельмі задаволены, таму што я пачынаў рабіць урыўкі амаль адразу, як пачаў агучваць. І я агучваў анімэ, але ўрыўкі рабіў тыпу на фільмы. І вось як толькі першы раз я паспрабаваў агучыць урывак для фільма, я адчуў, наколькі анімешная падача проста не пасуе пад фільм, і спрабаваў яе мяняць, і проста, ну і за гэты конт не схапіў ні сялякіх там агучкаўскіх анімешных штампаў пры агучцы. Вось, і таму так, гэта круто, гэта супер. Плюс, калі ты спрабуеш там дубляж рабіць, ну, адна справа зрабіць дубляж фільма, ты заманаешся. Плюс трэба каманду там шукаць яшчэ штосьці. А так, ты паспрабаваў зрабіць маленькі кавалачак, ты зразумеў, напрыклад, наколькі гэта запарна. З аднаго боку, з іншага ты сам атрымаў досвед. І круто.
супер-пупер просто. Магу параіць тым, хто хоча, ну, можа рабіць, ну, урыўкі дубляжа для фільмаў, але можна яшчэ браць і скетчы. 1-2 хвіліны. Ну, пытанне, чаго вы хочаце дасягнуць. Просто скетчы — гэта такая тэма, дзе не трэба часта там атыгрываць неяк. Вось. А менавіта, калі хочаш папрактыкавацца, у нейкія сцэны там взяць суперэмацыйныя, там, ці гэтую эмоцыю, там, ці гэты кавалак, ці гэтага персонажа, ты глядзіш, наколькі ты пасуеш, ты ўвогуле сябе больш пазнаеш, і ты трэніруешся адыгрываць менавіта пэўныя штукі. Плюс такі контент людзі любяць спажываць. Адна справа паглядзець па-беларуску тыпу цэлы фільм, а іншая, калі ты фільм ужо паглядзеў, цікава, а як бы ён гучаў бы па-беларуску. Такое як бы любіць глядзець. Дарэчы, калі ўжо вяртацца да гэтых соцсетак, то урыўкі, ну, гэта Reels вельмі файна пасуюць у Reels, ну, фармат TikTok, ну, яны караценькія. Не абавязкова там 3 хвіліны рабіць, можна 15 хвілін рабіць. Ой, хвілін, секунд. Тут ёсць такі нюанс. Блин, паўсюль гэта нюанс. Так. Соцсеткі могуць не прасоўваць такія урыўкі праз аўтарскае права просто. Таму як бы ты будзеш утыкацца ў тое, што як бы твой контент не цікавы. Вот нават трэйлеры, хаця я рабіў, гэта фактычна эдит, гэта нарэзка, гэта не прамое, як бы. Але усе трэйлеры піратаў Карыбскага мора ў тыктоку, яны там набралі 2000, стопнуліся, і там, калі ў аналітыку зайсці, там галачка, тыпу, гэта не арыгінальны контент, ён прасоўвацца, ён у стужку рэкамендацый больш не ідзе. Я ведаю, што такое, у меня тое ж самае. У мяне такое на відэо з коцікамі. Вось, але калі вы агучваеце, вось такая моя парада, лайфхак, записывайте працэс агучкі просто. Вось ёсць карцінка і ёсць вы на фоне, як вы агучваеце, і такі контент ужо ён не арыгінальны не зойдзе, і яго глядзець цікавей як бы. Толькі не з набітым ротам і без мандарыну. Калі гэта не стыль як бы, і калі гэта не першапачатковая мэта. Вось, так, таму як бы прыкольная тэма. І калі мы кажам яшчэ ў тэму якасці контента, Орл казаў проста, што гэта тыпу субпрадукт. Так. Так агучка уся агулам, гэта ёсць субпрадукт. В прынцыпе, мы не ствараем арыгінальны контент. І агучкеры, ну, не трэба сябе як бы пераацэньваць. Вось. Ну, я не думаю, што беларускія агучкеры сябе пераацэньваюць. Вось. Але, ну, не трэба думаць, што, тыпу, калі ты агучкер, што ты там ствараеш штосьці супер неверагоднае. Насамрэч, агучка — гэта самая адзін, ну, як на мяне, гэта адзін з самых простых тыпаў контенту, які можна стварыць. Канешне, якасная агучка — гэта не проста, гэта складана. Але, ў прынцыпе, ідэйна, просто бярэш цікавы відос, ужо гатовы контент і перакладаеш. Там творчасці, ну, тыпу, вось толечкі. Так, там творчасць уже твоя непасрэдна, калі ты агучваеш, калі ты штосьці гэта. Калі ты спрабуеш, напрыклад, стварыць контент сам, вось, напрыклад, я на працы ствараю контент сам. Агучка — это самае простае, што там ёсць. Самае простае. Відэа зняць, агучыць, зачытаць на камеру тэкст — гэта супер проста. Самае складанае — гэта тэкст напісаць. Самае складанае — прыдумаць контент. Вось, і калі мы кажам пра контент, вось, тыпу, самае складанае яго прыдумаць. А потым ужо, тыпу, завярнуць у любую будь-якую абёртку — гэта пытанне вельмі другаснае. Таму як бы парада для контент-мейкераў беларускіх: думайце ў першую чаргу пра ваш контент, пра падачу. Можа потым там пра мікрафоны, там пра камеры, там яшчэ што-небудзь. Вось мы падкаст пішам на тэлефон. Я думаю, што будзе якасць больш, чым трэба. Насамрэч. Насамрэч так. Табе пытанне. Якія планы? Планаў насамрэч касмічныя. Планы ўсе, не, усе мои планы, яны ўсе па агучках. Так, ёсць дафігіша фільмаў, які хочацца агучыць. Франшызы некаторыя, якія хочацца зрабіць. І ну, мне цікава было б паспрабаваць пагрукацца, ўсё ж яшчэ раз паспрабаваць пагрукацца ў ліцэнзію, каб разумець, што нам перашкаджае яе атрымаць. Тыпу, хацелася б разумець,
чаму канкрэтна мы не можам рабіць ліцэнзію, альбо што трэба для таго, каб яе зрабіць, каб можна было б сказаць, ну нам не хапае гэтага. Калі ў нас ёсць спіс задач, ўжо незалежна ад таго, можам мы іх выканаць ці не можам мы іх выканаць, ну, калі ёсць канкрэтная нейкая штука, мы ўжо як бы можам думаць над рашэннем гэтай задачы. І ў прынцыпе, быццам бы нерэальная задача становіцца рэальнай. Дубляжык. У планах дубляжык зрабіць. Боже мой. Ну, ты ведаеш, што ў нас ужо ідзе праца над дубляжамі некаторымі. Уже гучна там все просто зводзяць гук. Это адна гісторыя, але гэта не тое, што мне, напрыклад, падабаецца. Хочацца зрабіць просто, знаеш, каб было, тыпу, каб гештальт такой закрыць, зрабіць які-небудзь дубляж прям класны і з крутым кастам, якім-небудзь зорным. Пірацкі дубляж дажыліся. Ну, прикольно. Ну, мне лічыцца, было б супер-пупер круто. Таму што ты чувакі, з якімі я працую, ім як бы гэта цікава. Ну, просто що ім там заплаціць трэба больш. Вядома. Ввогуле, X2, як мне казалі, типу дубляж X2. Просто X2. Ну, так, ну, так все лагічна. Працы больш. Так, працы больш, яна складаней. Вось. Ну. Я подлічваў, я сядзеў подлічваў, типу, каб нармальны фільм на ці-то на 1500, ці-то на 2000 рэплік зрабіць дубляжык, трэба 5 штук баксаў, плюс-мінус. Ну, вось гэта з улікам таго, што трэба X2 заплаціць за пераклад, таму што ліпсінг павінен быць, і гэта рэдактура павінна быць нармальная, гэта звядзенне гуку супердарагое будзе, таму што гэта там прастору рабіць, ну, гэта шмат працы, дафігішча працы на гукамантажора, гэта X2 да ўсіх гэтых самых. Ну, плюс трэба разумець, мы плацім актору за рэпліку, а пры дубляжы фактычна рэплік больш, таму што яму трэба усялякі хіханькі, хаханькі, плаканькі, вось гэта ўсё агучваць. Таму, ну, там кошт насамрэч не X2. Так што так, ну я так ацэньваў, вось 5 штук баксаў. Хочаце фільм, хочаце Дюну ў дубляжы, 5 штук баксаў. З крабам Лейс. Калі там будзе гэтая фраза, то я скінуся. Я Пол Мадзіп Атрейдас, герцог Аракіса. Что ты оберешь? Выратаваць 10 дзяцей, не абавязкова з Аракіса. Ці 3 літра вады са слюней. Ось, на гэта можна скончыць, я думаю. Давай, все. Дзякуй, што завіталі. З вами быў падкаст «Ныццё забыццё». І я. І мы. Так, і мы. Вожык і Ягор. Так. Яшчэ пачуемся. Подписывайтесь на канал.